Kai kiu do iras, tia laŭvoj, en granda amas, en granda malĝoj, Belarusoj. Kai kion do portas, homo ĉe hom, ĉiu malgrasa kvazaŭ fantom, ofendiĝon. Kai kien do portas komune ĝin, al kiu plendi je la destin, al la tutmondo. Kai kiu do ilin, ne nur milion, instigas batali en ĉi kolon. Malfeliĉo. Kai kio do estas ilia vol de tiu blinda surda popol homoj esti. Я бачу я, зменяє день, вакол мене гуки на коль. Вітаю вас, сябры і сяброўкі, вы слухаеце 33-й выпуск падкасту «Тёмны лёс», падкасту пра тое, чым займаюцца беларусы, гікаўская, фантастычная, літаратурная, праграмерская, навуковая і ўсё гэтакае. Наперад тым, каб праслухаць гэты выпуск, я вельмі прашу вас падпісацца на канал на Ютубе, калі вы глядзіце нас на Ютубе, ці паставіць зорачкі на падкаст-пляцоўках, дзе вы нас слухаеце, бо гэта ўсё ўплывае на тое, як будзе прасоўвацца падкаст на больш шырэйшую аўдыторыю беларусаў, таму ўсё ў вашых руках, і дзякую вам за дапамогу. Таксама далучайцеся да Telegram-каналу «Тёмны лёс», там я распавядаю пра ўсялякі цікавы беларускі контент, а таксама расказваю, калі з'яўляюцца выпускі на «Тёмным лёсе», там праз Telegram-канал можна дазнавацца пра новыя выпускі ў першую чаргу. Ну, а сёння мы будзем размаўляць пра тэму незвычайную, пра мовы, натуральныя мовы. Мы ўжо крышачку размаўлялі, дакладна я размаўляў пра ангельскую мову, але сёння нас чакае насамрэч размова пра мову, але, шчыра кажучы, я не ведаю, ці гэта будзе мова, размова пра натуральную мову, ці можа нават пра планавую мову. Пра ўсё гэта мы і даведаемся. Бо размаўляць мы сёння будзем пра гісторыю і пра тое, як выбудоўваецца мова эсперанта. Выдатны хлопец Раман Ралько ўжо даўно са мной на сувязі, даўно жадаў распавесці пра гісторыю гэтай мовы. Сам ён з'яўляецца дастаткова ўжо даўно эсперантыстам. І вось пра свой досвід, пра гісторыю, пра тое, як зараз сябе адчувае мова эсперанта, і пра тое, як пачаць карыстацца гэтай мовай, навошта, мы будзем размаўляць сёння. Таму не буду больш затрымліваць, пагналі. Раман Ралько з намі сёння, студэнт, чалавек, які навучаецца на права і вельмі любіць мовы. Я так разумею, што ты вялікі аматар і можна так ўжо, можна сказаць, прафесіянал у гэтых справах. Ну, прафесіянал, не прафесіянал, я не магу сказаць, што я прафесіянал. Але, ну так, мне падабаецца вывучаць розныя мовы. Я заўсёды падтрымліваю, у мяне вельмі шмат сяброў моўных актывістаў, з чувашы з гэтых рэспублік Расіі таксама. Як так адбылося? Гэта вось пытанне, якое будзе, напэўна, шмат у кого спачатку. Як так адбылося, што ты сам, я так разумею, распавядзі пра сябе, ты з Расіі? Арыгінальна. Так, я, ну, як гэта сказаць? Усё даволі складана. Я сам нарадзіўся ў Маскве. Але пры гэтым мой бацька нарадзіўся ў Беларусі. І вось з дзяцінства я вельмі часта бываў у Беларусі, але я неяк, ну, не звяртаў увагу на беларускую мову. То бок я лічыў, што ніхто на гэтай мове не размаўляе, навошта ўвогуле патрэбны ўсе гэтыя шыльды па-беларуску, гэта дзіўна выглядае, калі ніхто не размаўляе на гэтай мове. Шчыра кажучы, у мяне была ўвогуле такая думка: а навошта гэтая краіна існуе, калі ў яе няма сваёй мовы, чаму гэта іншая краіна? Так, і вось я проста ў дзяцінстве думаў, тыпу, мы едзем у іншую краіну, але мова такая ж, чаму гэта тады нейкая замежжа? І я асабліва беларускай мовы не цікавіўся, як і ўвогуле мовамі. Можна сказаць, што ў мяне з мовамі было ўсё даволі дрэнна. У мяне былі дрэнныя адзнакі з ангельскай мовы, таксама ў нас была французская мова, гэта для мяне быў жах у школе проста. А потым, прыкладна ў 8 класе, наш настаўнік расійскай мовы і літаратуры, ён распавёў нам пра такую мову, як эсперанта. Ну, усё адбылося даволі дзіўна. У нас была такая вельмі файная, такая сучасная школа, там было шмат розных прыстасаванняў, і часта там рабілі нейкія сюжэты для тэлебачання, тыпу, вось як жыве сучасная новая школа ў Маскве. І туды прыехаў нейкі тэлеканал, і звычайна нас тады са школы выганялі. Уздымалі, але каб не было, каб не перашкаджалі. Вось. А на той раз мы засталіся ў школе, у нас былі адкрытыя ўрокі. І нам расказвалі там увогуле, што вось ёсць розныя мовы. Ну, гэта быў урок расійскай мовы. І нам расказвалі, што вось ёсць мовы славянскія, ёсць мовы індаеўрапейскія. І таксама ёсць увогуле мовы
натуральныя, прыродныя, а ёсць таксама штучныя, то бок выгаданыя людзьмі. І вось такая мова эсперанта, самая папулярная, самая вядомая з гэтых моваў. І, шчыра кажучы, чамусьці тады ў мяне загарэліся вочы. А я тады вельмі шмат чытаў розных кніжак з фантастыкі, нейкай навуковай, і я вось марыў пра нейкае пакарэнне галактыкі, пра тое, што людзі паляцяць у космас, і я думаў, што людзям вось патрэбная нейкая адзіная мова. І я захацеў вучыць гэтую мову. Просто таму, што вось пад гэтым уплывам вось такого мыслення, што трэба, каб была нейкая адзіная мова, каб усе людзі, ўсё чалавецтва аб'ядналася, і мы паляцелі да зораў. Вау. І я пачаў, вось, так, мне было тады 14 гадоў, здаецца, так. І я пачаў вывучаць гэтую мову. Я проста пачаў шукаць у інтэрнэце розныя сайты, розныя кніжкі пра гэтую мову. Я знайшоў кніжку, купіў «Эсперанта за 12 дзён». Гэта была кніга, яна распрацаваная была ў Харватыі і перакладзеная на шматлікія мовы. На расійскую мову гэтая кніга была перакладзеная даволі так крыва, але ўсё роўна я прачытаў яе, і ўжо прыкладна праз 2 тыдні я зразумеў, што неяк магу будаваць думкі і ўвогуле сказы на іншай мове. Для мяне гэта было такое, як, не ведаю, адкрыццё, я проста пабачыў, вось я размаўляю на іншай мове. Я памятаю, што я зайшоў на нейкі дыскорд-сервер і паразмаўляў з нейкім карэйцам там пра надвор'е, пра тое, як у яго справы, на гэтай мове эсперанта. І просто для мяне гэта быў такі інсайт. Я размаўляю на іншай мове. І з гэтага пачалася мая любоў да мову ўвогуле. То бок, атрымліваецца, недзе 6 ці нават 7 гадоў ты займаешся вось вывучэннем моў. Ну, мэтанакіравана, мне тады было 14, зараз мне 20. Ну, не тое, каб мэтанакіравана, але вось, калі я даведаўся пра мову эсперанта, я вельмі дрэнна ведаў і ангельскую мову, і таксама у нас у школе была французская мова. А потым, калі я вывучыў эсперанта, гэта адбылося даволі хутка, што мяне здзівіла, і дало мне такое натхненне. Я адразу пачаў вывучаць ангельскую мову, пачаў вывучаць іспанскую мову, пачаў вывучаць таксама кітайскую мову. Хаця я потым, ну, закінуў неяк кітайскую мову. Вось, але потым мне давялося пабываць у Іспаніі, у ангельшчыне таксама. Вось, і потым я пачаў вывучаць польскую мову, а потым ужо пачаў вывучаць беларускую мову, і гэта ўсё адбылося праз эсперанта. Гэта вельмі дзіўны і незвычайны досвід, таму што, ну, я ведаю шмат сваіх сяброў, я ведаю сябе. 6 гадоў, каб вывучыць, напрыклад, для мяне якусьці мову, мне падаецца, гэта вельмі малы прамежак часу. А у цябе за гэты час з'явілася шмат моў, больш за тое, я зараз чую, мы зараз размаўляем па-беларуску, у цябе выдатнейшая тарашкевіца з выдатнейшым вымаўленнем, і просто вау, дзякуй табе вялікі. Давай наперад тым, як размаўляць пра саму нашу тэму гэтай эсперанта, крышачку я яшчэ хачу тваю гісторыю пачуць, як ты менавіта да беларускай мовы, калі ты прыйшоў. Ну, гэта такая гісторыя, тут усё звязанае з эсперанта, і, ну так, праз бацьку і праз чувашаў. Вось, гэта вельмі цікава. Справа тым, што некаторыя людзі думаюць, што эсперанта гэта такі глабалістычны праект, каб аб'яднаць усе народы, што іншыя мовы не патрэбныя, але гэта не так. Таму што эсперанта гэта менавіта самая ідэя гэтай мовы, што гэта другая мова пасляродная. І я калісьці ў школе пачаў рыхтаваць праект пра мову эсперанта. Ну, вось у нас быў некі конкурс, ён называўся «Навуковае грамадства». Бок там трэба было прадставіць некі праект, расказаць, чым ён прадстаўляе, ну, карысць для чалавецтва, для грамадства, і я абраў мову эсперанта. Я зрабіў там прэзентацыю, знайшоў кніжкі на гэтай мове, каб паказаць, а мне ў школе сказалі, ты не сам гэтую мову прыдумаў, ну, тыпу, гэта не залічваецца як праект. І тады жанчына, адна, якая мне дапамагала вось гэтыя кніжкі знайсці, яна даўно займаецца эсперанта, 40 год ўжо займаецца эсперанта ў гэтым руху ўвогуле, яна тады сказала, што добра, давай ты з намі паедзеш на моўны фестываль. А што такое моўныя фестывалі? Калісьці ва Францыі ў 1994 годзе распачаўся такі рух, яго стварылі эсперантысты з Францыі і Злучаных Штатаў. Справа тым, што Францыя гэта дзяржава, ну, можна сказаць, такая даволі імперыялістычная, якая не прызнае існаванне нацыянальных меншасцяў і таксама нацыянальных моваў.
То бок там няма такого паняцця, як рэгіянальныя нейкія мовы. Усе французы, усе вывучаюць французскую, усе шыльды маюць быць на французскай. Вось. І эсперантысты вырашылі зрабіць такі фестываль, каб распавесці пра мовы Францыі, мінарытарныя мовы, такія як аксітанская, брэтонская, басконская і іншыя мовы. А таксама пра розныя мовы свету. Яны там зладзілі канцэрт, зладзілі вельмі цікавыя прэзентацыі, дзе распавядалі таксама і пра культуру гэтых народаў. І потым мой знаёмы Александр Блінов, што ваш моўны актывіст і эсперантыст, у 96-м, здаецца, годзе ён правёў першы фестываль у горадзе Чебоксары або па-чувашску Шубашкар, сталіцы Чувашскай Рэспублікі. Вось. І з тых часоў гэтыя фестывалі не распаўсюдзіліся просто па ўсім свеце. Іх у асноўным арганізуюць эсперанта-асацыяцыі, але мэта просто паказаць моўную разнастайнасць свету. Такі фестываль вельмі буйны праходзіць у Маскве, у Менску быў фестываль да 20-го году. На жаль, зараз ёсць некаторыя праблемы. Спачатку ковід, а потым іншыя прычыны, чаму яго няма. Вось, але я вельмі б хацеў, каб быў гэты фестываль. І я паехаў на такі фестываль, які адбыўся ў горадзе Калуга. І я там пабачыў проста вельмі дзіўных людзей, якія проста займаліся моўным актывізмам. То бок, там былі чувашы, башкіры, удмурты, якія расказвалі пра свае мовы, пра свае традыцыі, спявалі песні і проста паказвалі свае праекты, што яны агучваюць нейкія кніжкі для дзяцей, перакладаюць мультфільмы. Я просто думаў, вось я разумею, навошта вучыць эсперанта, гэта дзеля ідэі. Навошта вучыць іспанскую ці кітайскую мову, таму што гэта мовы, на якіх гавораць мільёны людзей. А навошта вучыць, ну, башкірскую мову ці удмуртскую мову, на якіх гавораць там прыкладна мільён чалавек. І да таго ж яны ўсе размаўляюць таксама на расійскай мове. Але я пазнаёміўся з эсперантыстамі з Чувашыі, якія мяне вельмі натхнілі, просто сваёй працай натхнілі, таму што яны рабілі гэтыя праекты для дзяцей на чувашскай мове. Я нават крышачку ахвяраваў ім грошы, каб яны агучвалі там, які мультик яны агучвалі, мімімішкі называецца, вось, па-чувашску рабілі. І я просто прасякнуўся нейкай пэўнай павагай да гэтых людзей, якія шануюць свае традыцыі. Я пабачыў, што гэта ўсё прыгожа, што гэта ўсё цудоўна, што наш свет ён такі разнастайны. І я таксама задумаўся, што вось я, ну, даволі часта казаў, ну, вось мяне пыталі, якая ў цябе нацыянальнасць. Я казаў, ну, я беларус. Але чаму я не ведаю беларускай мовы? І я, прыкладна, гэта было ў 2019 годзе, ўвосень пачаў вывучаць беларускую мову. Спачатку я нешта там чытаў, потым закінуў, а потым з 20-го году, вось з новага году, калі пачаўся новы год, я вырашыў, што ўсё, ў гэтым годзе я буду вывучаць беларускую мову. Вось. І у 20-м годзе, вось калі прыйшоў новы год, я вырашыў, што ўсё, у гэтым годзе я пачынаю вывучаць беларускую мову. Я проста адкрыў YouTube і напісаў «беларуская мова» і пачаў праглядаць усе відэа, якія знайшоў, там проста ўсе відэа слухаць. Потым мне Антон Сомін, гэта мой знаёмы з фестываляў, лінгвіст, ён працуе ў ВШЭ, ён сам з Беларусі. Ён не даслаў нейкі падручнік, ён, дарэчы, сам напісаў свой падручнік, які прадаецца зараз у кнігарнях, прынамсі ў Маскве, адзіны падручнік беларускай мовы. Там выдавецтва называецца «Жывой язык». Вось, ну, «Жывая мова». Так, ён мне даслаў нейкі падручнік, называўся «Гавары са мной па-беларуску». Я яго таксама пагартаў, неяк так, і, ну, не ведаю, мне здаецца, што беларуская мова таксама вельмі моцна паўплывала на мяне, як і эсперанта. Я бы сказаў, што гэта дзве мовы, якія вельмі моцна мяне змянілі. Вось эсперанта і беларуская мова. Для мяне яны вельмі важныя абедзве мовы. Што можна сказаць пра, ну, пра беларускую мову яшчэ, што, ну, я пачаў шукаць людзей, з якімі можна размаўляць па-беларуску. Гэта было складана, таму што аднойчы я зайшоў у чат проста, які называўся «Менск знаёмства». І я напісаў, типу, «Добры дзень, вітаю, шаноўныя, хачу з кімсьці размаўляць па-беларуску». А мне сказалі, што тут расійскамоўная гутарка, і сказалі, ты можаш там стварыць сваю гутарку і размаўляць з сябрамі. Так і напісалі. Вось, і гэта было складана, але тады
вось у мяне здарылася гісторыя, можна сказаць, звязаная з каханнем і беларускай мовай, таму што я пазнаёміўся з дзяўчынай, якая жыла ў Польшчы. Яна таксама мела беларускія карані і хацела вывучаць беларускую мову. Вось, і мы пачалі вывучаць беларускую мову разам, потым некаторы час мы нават сустракаліся. Дарэчы, беларуская мова для нас была адзінай мовай зносіну, таму што яна не ведала расійскую мову, я дрэнна ведаў польскую мову, і адзіным выйсцем было размаўляць па-беларуску. А яна нарадзілася ў Польшчы, так? Так, яна нарадзілася ў Гайнаўцы. Гайнаўка — гэта такое беларускае гетта ў Польшчы, на Падляшчы. Там беларускі ліцэй, там вельмі шмат усяго цікавага. Гэта ж недзе недалёк ад Беластоку, так? Бліжэй гэта нават да Брэсту, бліжэй, чым да Беластоку. Гэта ж тыя краі, дзе там беларускай культуры бадай што больш засталося, чым ва ўсёй Беларусі, наколькі я ведаю. Ну так. Цікава. А слухай, а бацька, як бацька ставіўся да таго, што ты пачаў беларускую вывучаць? Ці дапамагаў ён табе? Як сказаць, для майго бацькі беларуская мова — гэта першая мова, родная мова. Зараз не тое, каб ён шмат па-беларуску размаўляе, але ён шануе беларускую мову, ён ведае шмат вершаў па-беларуску, ён мне ў дзяцінстве чытаў такія вершы, збольшага тое, што яны ў школе вывучалі, там, партызаны, беларускія сыны, за няволю, за кайданы, рэшце гітлерцаў паганых, ці крэпка трымаўся юнак на дапросе, тое чы думкі, што сіво сібе лет твой, сказаў ён ласкава. Гэта Аркадзь Куляшоў пра хлопца, якога там немцы ўзялі, але ён адмовіўся аддаць свой партыйны білет і памёр камуністам. Такія вершы. То бок бацька насамрэч прыяваў табе ўжо з дзяцінства нейкую такую, не тое каб любоў, а прыстасоўваў цябе да беларускай мовы. Ён не думае, што там трэба размаўляць па-беларуску, але ён любіць там вершы. Больш такое стаўленне, з якое мае такое старэйшае пакаленне, што мова — гэта добра, але больш у такіх сімвалічных, не ведаю, мэтах. Зразумела. Ты яшчэ робіш каналы на Ютубе? Так, у мяне два каналы на Ютубе, адзін на мове эсперанта, там, прыклад, на 1500 падпісантаў. Я там раблю відэа, не тое, каб вельмі часта. Апошнім часам я выкладаў там відэа са сваіх вандровак. І таксама я пачаў калісьці канал на беларускай мове. Вось, гэтую назву «Дзікія балоты Беларусі» калісьці прыдумала мая дзяўчына. І яна так і засталася. Я там рабіў агучку аўдыокніг, і таксама выкладаў свае песні, які я запісаў па-беларуску і на эсперанта. Вось, у мяне там ёсць пераклад адной песні беларускай на мову эсперанта. Гэта песня гурта НРМ, песня падземных жыхароў. Вось, я запісаў студыі на мове эсперанта. Калі вы нас слухаеце ці глядзіце, абавязкова па спасылках у апісанні праходзьце. Там будуць каналы. Я, дарэчы, калі глядзеў твой канал беларускі, я крышачку нават я заліп на ферме Орвала. Гэта не мой, гэта я проста заліў туды. Гэта не твой, а я таксама падумаў, што нешта голас не падобны крыху. Вось думаў запытацца. Канешне. Проста праблема ў тым, што я знайшоў на некім сайце, знайшоў гэта кнігу «Ферма», і я захацеў яе праслухаць, але праблема была ў тым, што там асобна ішла кожная частка, і я проста думаў, як яе паслухаць, каб увесь час не пераключаць. І ў выніку проста я ўзяў усе гэтыя часткі, іх скапіраваў і заліў на Ютуб, таму што ў мяне Ютуб прэміум, і мне прасцей слухаць аўдыокнігі на Ютубе. І я проста заліў яе на свой. А там, проста праблема ў тым, што там няма ніякіх імёнаў, нічога не было. Я з гэтага не атрымліваю грошы, проста гэта некі ананімны такі запіс на адным сайце. Я шукаў, хто там агучвае, нават імёнаў, здаецца, не было. Там такі пераклад. Я проста падумаў. Так, там пра пераклад. Ось, я падумаў, што ніхто не будзе супраць. Шэклі я перакладаў. Твоё гучце, так. Так, і мая гучце ў маім перакладзе. Таму падпісвайцеся, глядзіце, ёсць цікавы контент. Давай цяпер пераходзіць да эсперанта, ўжо да такой больш тэхнічнай часткі. Напэўна, трэба пачаць знаёмства нашай аўдыторыі з гісторыі.
калі з'явіўся гэтая мова, калі з'явілася з'явілася мова эсперанта, гэта быў вельмі цікавы час. Мова эсперанта, яна з'явілася ў 19 стагоддзі. Што ўвогуле быў гэта за такі час 19 стагоддзя? Часам яго называюць, ну, наіўны час. Так званая Belle Époque, таму што тэхнічны прагрэс рабіўся ўсё больш і больш відавочным. Людзі бачылі, як з'яўляюцца новыя тэхналогіі, новыя вынаходніцтвы прыходзяць адно за адным. З'яўляліся тэлефон, тэлеграф, чыгунка, і сувязь паміж краінамі, паміж народамі, паміж людзьмі нарабілася больш шчыльнай. І тады некаторыя людзі вось так наіўна верылі, што вось гэтая цывілізацыя, гэты прагрэс яны перамогуць, што не будзе больш нейкіх канфліктаў, не будзе войнаў. І падобныя думкі, такія гуманістычныя, вось яны ў гэты час з'яўляюцца. У гэты час з'яўляецца шмат розных ідэяў. У тым ліку ідэя таго, што свету патрэбная міжнародная мова. Гэтая ідэя, яна не была новай, таму што чалавецтва ад самага пачатку. Вось калі людзі з'явіліся, яны ўжо былі не такой, ну, як гэта сказаць, яны, чалавецтва, яна заўсёды было разнастайным. Заўсёды былі розныя народы, розныя мовы, розныя культуры. І ў кожны час, у кожным рэгіёне гэтую моўную праблему вырашалі звычайна з дапамогай міжнародных моваў. У кожным рэгіёне гэта былі свае мовы. Тут можна прыгадаць і нават арамейскую мову якую-небудзь, якая была вельмі моцнай калісьці, лацінскую мову, і арабскую мову, і іншыя мовы. Вось на той час, у 19 стагоддзі, асноўнай мовай ліставання паміж урадамі, паміж манархамі у Еўропе была французская мова. Яна ўжо выцесніла лацінскую мову. Вось зараз у нас ангельская мова такой мовай з'яўляецца, на той час гэта была больш французская мова. Ангельская мова тады была, ну, мала вядомай. Ну, па-за межамі ангельскіх калоній, таксама злучаных штатаў, ёй мала карысталіся. І было шмат спробаў стварыць такую мову. Вось пачынаючы ад пачатку 19 стагоддзя, мне мой сябар адзін, вось таксама эсперантыст, ён расказаў пра такую мову, мову Карпа Фарофілюса. Так, мне ўдалося гэта выгаварыць. Мова Карпа Фарофілюса. Гэта такі дакумент, які быў знайдзены, ніхто не ведае, хто ягоны аўтар, ён падпісаўся гэтым псеўданімам, і ён стварыў такую мову, ну, праект міжнароднай мовы. І такіх было шмат. Але эсперанта гэта адзіны праект, які вось з такого праекту, можна сказаць, лінгвістычна, зрабіўся сапраўды жывой мовай, якая ўжо сама жыве, яе ініцыятар. Ён даўно спачыў, а яна жыве. Тут адразу пытанне дадатковае. Глядзі, зрабіць мову, якая будзе замяняць, якая будзе выкарыстоўвацца як міжнародная, гэта вельмі амбіцыёзная задача з кропкі гледжання распаўсюджання гэтай мовы. То бок стварыць гэта ладна, а як потым яшчэ ўсім дзяржавам данесці, што ёй трэба карыстацца? Вось як ты лічыш, чаму, ну, чаму гэта ідэя рабіць такія міжнародныя мовы увогуле існавала, калі, ну, зразумела, што усім дзяржавам ты не данесеш тое, што яе можна выкарыстоўваць, што яе трэба выкарыстоўваць? Ну так, дзяржавам на самой справе гэтая ініцыятыва, яна не падабалася ніколі, таму што не было ніводнай дзяржавы, якая цалкам падтрымлівала эсперанта. Кожная дзяржава, яна прагне распаўсюджваць сваю мову, а нейкая нейтральная мова ёй не патрэбна. І так было шмат разоў у гісторыі эсперанта. Вось, але ўсё роўна была такая думка, што вось нашыя мовы, яны даволі складаныя, што трэба нейкую мову такую зрабіць, каб зрабіць прасцей проста міжнародныя зносіны. І была, напрыклад, такая мова, як Воля Пюк, што перакладаецца, ну, як сусветная мова. Пюк – гэта мова, Воль – гэта свет на гэтай мове. Яе стварыў адзін нямецкі пастар, якому нібы гэту мову нашаптаў на вуха сам Бог. Вось, але яна была такой складанай і заблытанай, што зараз слова Воля Пюк увогуле ў розных мовах свету спрымаецца як такая, ну, тарабаршына, нешта незразумелая, нешта заблытанае. Такі синонім гэтага слова. Ось, а эсперанта, сам стваральнік эсперанта Людвіг Лазар Замінгоф, ён, можна сказаць, што ён быў ідэалістам. Ось, ён прагнуў міру паміж народамі, ён хацеў дапамагчы чалавецтву. Ось, у мяне тут ёсць кніжка з яго партрэтам.
Называецца яна Гомарано, што перакладаецца як прадстаўнік чалавецтва і таксама звязана з ягонай філасофіяй, якую ён сам прыдумаў. Можна тут пабачыць ягоны партрэт. Людвіг Лазар Зэмангоф, наколькі я чытаў, быў вельмі незвычайным чалавекам для свайго часу і ўвогуле. Можаш распавесці пра яго, таму што там і бацькі яго. Так, вельмі цікавы чалавек. Ён паходзіў з такой габрэйскай сям'і, ён нарадзіўся, ну, зусім недалёка ад Беларусі, менавіта ў Беластоку ён нарадзіўся. На той час гэта была нават частка Гродніцкай губерніі, яшчэ на той час Расійскай імперіі. То бок нават не царства Польскае, тады гэта была Гродніцкая губерніі. І ў горадзе большасць насельніцтва складалі тады габрэі. Увогуле ў Беларусі гэта была так званая чарта аседласці, вось. Так. Ну так. І у Беластоку тады пражывала вельмі шмат нацыянальнасцяў. То бок там жылі і габрэі, і немцы, і палякі, і расейцы, і літувісы, і беларусы таксама, і у іх была розная рэлігія, розныя канфесіі, розныя мовы. І вось Зэмангоф, ён нарадзіўся ў такім месцы. Ён сам нарадзіўся ў шматмоўнай сям'і, таму што калі я не памыляюся, маці гаварыла з ім на ідышы. Тады была мова ідыш. Вельмі падобны да нямецкай, іўрыту тады яшчэ як жывой мовы не было. І бацька гаварыў з ім па-расейску, то бок ён гадаваўся на гэтых дзвюх мовах. І яшчэ з маленства ён таксама чуў і польскую мову, таму што, ну, ўсё ж там Польша. І ён вельмі часта з самага дзяцінства бачыў гэтыя канфлікты паміж людзьмі. То бок ён бачыў, што пачыналіся нейкія спрэчкі, нейкія бойкі, праз тое, што людзі розныя, і яны адно аднаго проста не прымаюць, не могуць жыць разам. І часам ён бачыў, што яны нават не могуць дамовіцца, бо не разумеюць адно аднаго. Бо ў іх няма нейкай агульнай мовы. Яны нават проста не ведалі мовы адно аднаго, і праз гэта не маглі неяк, ну, словамі дамовіцца, пачыналі бойкі. Пачынаўся гвалт, што вельмі не падабалася людзю, яго гэта засмучвала, ён аб гэтым вельмі шмат думаў. І яшчэ ў гады свайго школьніцтва ён вырашыў, што свету патрэбная міжнародная мова. Такая мова, якая была нейтральнай, то бок не належала нікаму пэўнаму народу, што б давала камусьці там нейкія перавагі, што калі гэта будзе там расейская мова, ці польская, ці нямецкая, ці французская, што таму што нацыянальная мова, яна заўсёды, можна сказаць, нясе нацыянальную культуру. То бок, калі мы вывучаем нейкую мову, мы ўбіраем у сябе частку гэтай культуры. Ну, то бок, вывучаючы ангельскую мову, мы крышачку робімся там амерыканцамі ці ангельцамі, вывучаючы кітайскую мову, можна сказаць, што крышачку робімся кітайцамі. Ну, вывучаючы там іншыя мовы, гэта добра, гэта файна ўбіраць у сябе іншыя культуры, ведаць пра іх, але такім чынам, быццам бы, адна культура, яна навязвае свету свае каштоўнасці, сваё мысленне, свае геапалітычныя інтарэсы, можна сказаць. А ідэя Зэмангофа была ў тым, каб гэтая мова была нейтральнай і простай, каб усе маглі яе засвоіць без аніякіх там складанасцяў. І ён спачатку марыў адрадзіць лацінскую мову, таму што ў часы сярэднявечча лацінская мова гэта была такая мова інтэлігенцыі, мова ліставання паміж там манахамі, каралямі, князямі, вось усе вялі ліставання на лацінскай мове. Але потым, пачынаючы, ну, прыкладна, 16-го стагоддзя, ўжо выцісняе яе французская мова. І Зэмангоф пачаў вывучаць лацінскую мову. Ён вывучаў гэтую мову, ён добра яе засвоіў, але прыйшоў да высновы, што, ну, лацінская мова, яна вельмі складаная, што там шмат выключэнняў, шмат склонаў. Можна сказаць, што яна лагічная, але даволі складаная. І тады ён паглядзеў на іншую мову, напрыклад, на ангельскую мову. І ў ангельскай мове ён пабачыў, што не абавязкова, каб у мове было шмат нейкіх формаў, шмат склонаў, шмат нейкіх спражэнняў. А таксама ён заўважыў, што ў славянскіх мовах вельмі моцны славатворчы патэнцыял. Вось як ён сам распавядаў. Аднойчы ён ішоў па вуліцы і пабачыў там шыльду на расійскай мове, дзе было напісана «кандытарская». І ён пакрочыў далей і пабачыў там іншую шыльду, дзе было ўжо надпіс «швайцарская».
бок вось гэтая кандытарская, швейцарская, і ён пабачыў, што ну гэтыя словы аднолькавыя, яны пазначаюць нейкае памяшканне, што там кандытарская, швейцарская. І гэта натхніла яго на тое, каб зрабіць мову з невялікай каранёвай базай, але шматлікімі суфіксамі, прыстаўкамі, каб не трэба было вывучаць залішнія словы, а можна было самому іх утвараць. Ці не нагадвае гэта крышачку польскую мову? Прабачылі, ось пражыўшы... Польскую мову? Чаму просто менавіта польскую мову? Пражыўшы тут крышачку, я бачу, што тут ёсць шмат ангельскіх слоў, якія маюць там канчаткі і формы, такія як у славянскай. Там дадаць канчатак. А, ну так, канешне. З гэтай кропкі глядзення. Пункту глядзення. Канешне, таму што тут ён глядзеў на славянскі мову, менавіта ён ведаў польскую мову і расейскую мову. Але можна сказаць, што з беларускай мовы ён, напэўна, таксама быў знаёмы, таму што інакш невядома, адкуль у мове аспіранта ўзялася літара ўнескладовая, такая самая, як у беларускай мове. Так, ну, так, калі вы ведаеце лацінскі варыянт напісання гэтай літары, ось ўнескладовага, то у аспіранта гэта тая самая літара і такі самы гук. Фактычна, я глядзеў на Вікіпедыі, на Вікіпедыі напісана, што толькі дзве мовы ў свеце выкарыстоўваюць зараз гэты сімбал з такім самым гукам. Таму што, ну, ёсць яшчэ узбекская мова, але там гэта літара пазначае гук «ю». І зараз яны ўвогуле перайшлі на лацінку і зараз запісваюць гэта інакш ва узбекскай мове. А ў эсперанта гэта менавіта літара «во», як у беларускай унескладовая, у такіх словах тыпу «аўто», «анкау», «бальдау». Ось, і пішацца яна аднолькава. Атрымліваецца, што спадар, ну не спадар, а доктор Заменгоф намагаўся зрабіць простую для вывучэння мову, і якая б не несла ось гэтую культурную экспансію. Правільна? Ну так, мне здаецца, што гэта звязана з яго светапоглядам, таму што ён быў габрэем. І ён усё ж пры тым, што ён называў сябе ось Гомарано, Гомарано гэта працаўнік чалавецтва, таму што гомо гэта чалавек, гомаро чалавецтва, гомарано гэта, ну, як такі чалец чалавецтва. Ён усё ж быў першым чалавекам, які выдаў граматыку ідыша на расійскай мове. Заменгоф. Вау. Хаця пры гэтым ён не быў лінгвістам, ён па сваёй адукацыі быў акулістам, лекарам. Тут вельмі цікавая гісторыя, справа тым, што ну ён займаўся з большага вось мовамі, вывучаў розныя мовы, займаўся літаратурай, таксама яго была мара стаць вялікім пісьменнікам. Але яго бацька, ён лічыў, што гэта не прынясе яму шмат грошы, вось гэта ўсё літаратарства, і ён сказаў, што ён мае зрабіцца доктарам. І ён адправіў яго вучыцца тады ў Маскву. Дзе ён вучыўся, навучыўся і пераехаў потым жыць ужо ў Варшаву, дзе ён працаваў лекарам, ён працаваў лекарам-акулістам. І жыў ён даволі бедна. То бок таму, што часам ён прымаў нават пацыентаў бясплатна, ну ён быў такі чалавек. Угу. І грошаў на тое, каб выдаваць там свае кнігі, у яго таксама не было. І таксама бацька, наколькі вядома, ну ёсць такія гісторыі, тут не магу сказаць, ці гэта праўда, таму што некаторыя кажуць, што гэта няпраўда, што гэта прыдумалі для такога больш драматызму, што ягоному бацьку ўвогуле захаплення Людвіга яно не падабалася. І калі Людвіг паехаў вучыцца ў Маскву, ён проста ўзяў там усе ягоныя рукапісы і недзе іх спаліў, і потым Заменгоф прыехаў, а іх ужо не было. Ось, таму што ён думаў, што ну гэта не прынясе яму грошаў, вось стварэнне нейкіх моваў, захаплення гэтай там літаратурай. Але ўсё ж Заменгоф ён быў таксама і паэтам, таму што мова эсперанта гэта мова, якая пачалася з паэзіі. Ух ты. Так, таму што ў сваёй першым выданні вось першай кнігі на эсперанта, дзе быў падручнік, ён ужо прыводзіў і пераклады, і свае вершы. Давай зараз яшчэ крышачку пагаворым, ведаеш пра што, пра тое, як мова пачала захапляць другіх людзей, іншых людзей, як яна пайшла ў свет. То бок, якія там былі яскравыя моманты. Так, тут што трэба сказаць, што Заменгоф, ён доўгі час працаваў над сваёй мовай, ён увогуле, вось мы размаўлялі пра тое, чым эсперанта з'яўляецца адметнай мовай ад іншых праектаў таго часу ці нейкіх сучасных праектаў, што, ну, зараз ёсць вельмі шмат розных праектаў моваў.
У эсперанта есть такая хиба, некоторые кажут, что это занадто европейская мова. То бок там шмат латинизмов, там есть слова из немецкой, из ангельской, со славянских мовов. Але для, например, японцев это мова, ну, менавіта у пляне выучения слова больше складаная, чем, ну, для французов, ці там нават для белорусов. Потому что мы все гэтые латинские слова ведаем, а им приходится их учить. Ну и зараз створают разные такие проекты, але чамусьці я глядел гэтые мовы, яны здаются занадто штучными. Ну то бок такое чуванне, что быццам бы взяли с каждой мовы крышечку, все змяшали и неяк, ну, не кладецца яно. А Замінгоф, ён менавіта вельмі шмат думаў про тое, каб створыць такую мову, якая была, ну, як живая мова, якая была б суцэльным арганізмам. І яму гэта ўдалося. Таму можна сказаць, што гэта як такі твор мастацтва у пэўным сэнсе. Таму што, ну, даволі няшмат людзей могуць такое стварыць, такое зрабіць. Напрыклад, каб гэта ўсё... Ну, Толкін, так, вось Толкін. Толкін у эсперанта... Дарэчы, Толкін, ён удзельнічаў у маладзёжным эсперанта-кангрэсе. Ух ты. Не памятаю, у якім... Так, гэтай мовы ён валодаў, але ён казаў, што, ну, яму недастаткова гэтай мовы. Таму што Толкін, як вядома, увогуле ён, ну, напісаў у свае кнігі ўвесь гэты сусвет. Ён стварыў проста, каб зрабіць нейкае напаўненне для ягоных моваў. Яму проста падабалася ствараць мовы, і ён знаходзіў мовы, якія ёсць, проста нейкімі недасканалымі. Яму хацелася нечага лепшага стварыць. Ось, і эсперанта ён знайшоў недастаткова вось такой мовы, настолькі эстэтычнай. Але я там ведаў, напэўна. Але цікава, што мова эсперанта, яна дасіх жывая і дасіх ёсць вялікая камьюніці, а, ну, напэўна, ніводная з моваў Толкіна, яна не выйшла ў шырокія масы, скажам так. Ну так, гэта збольшага такія, ну, ёсць людзі, якія вывучаюць эльфійскую мову, але, шчыра кажучы, я проста не сустракаў людзей, якія б просто размаўлялі на гэтай мове. Ну, тыбу, я пытаўся, ці ёсць у іх якія-небудзь сустрэчы, каб яны там збіраліся, тусаваліся разам, і здаецца, што няма. То бок, людзі вывучаюць гэтыя мовы і пішуць на іх вершы, спяваюць часам песні, але рэдка імі карыстаюцца. А эсперанта гэта менавіта мова, на якой размаўляюць. То бок, ёсць кожны год адбываю... Вось, менавіта для мяне, што такое эсперанта, я бы сказаў, што эсперанта гэта для мяне мова, звязаная з падарожжамі. Таму што дзякуючы эсперанту у мяне было шмат вандровак у розныя зусім месцы. І што можна сказаць пра эсперанта супольнасць? Ну гэта асобная тэма, я думаю, мы потым можам пра гэта пагаварыць пазней. Вось, эсперантысты, яны жывуць усюды. Гэта такая дыаспара, якая ёсць усюды, у кожным горадзе, у кожнай краіне. І калі вы гаворыце на адной мове, вы быццам бы робіцеся як адзін народ. То бок яны гатовы нават даць проста нейкі прытулак. У мяне такое было ў Башкортастане, напрыклад, дзе я застаўся без грошаў, таму што мяне абрабавалі. І я тады прытулак дала адна жанчына, якая проста ведала мову эсперанта. Мы з ёй спісаліся, і яна мяне запрасіла ў госці. Вось. Ну, вас. Гэта такая гісторыя. Мне цікаво, шмат цікаво, шмат такіх гісторый. Ты заўсёды, вось тыя, хто нас не слухаюць, а глядзяць, не бачыць, што ў цябе справа, наколькі я разумею, ёсць сцяг. Зелёна-белы з зоркай. Я так разумею, гэта сцяг мовы, так? Так, гэта сцяг мовы эсперанта. Так, я магу крышачку больш паказаць. Вось. Як так атрымалася, што зелёна... у мовы з'явіўся цэлы сцяг? Так, я дакладна не памятаю, хто з'яўляецца ягоным аўтарам, але ў мовы ёсць і сцяг, і свой гімн. І ўвогуле можна сказаць, што, ну так, эсперанта гэта такая... Ну, складана сказаць, што такое менавіта эсперанта супольнасць, што такое гэта культура, гэта народ, гэта дыаспара, гэта секта, гэта як толькі не называюць. Вось, што пазначае гэты сцяг? Ну, па-першае, зялёны колер гэта колер надзеі, таму што ўвогуле само слова эсперанта пазначае той, хто мае надзею. Такі быў псевданім аўтара, я крышачку потым раскажу. Гэта было ў больш у кантэксце. Зялёная зорка пазначае 5 кантынентаў, дзе жывуць людзі. У нас яшчэ ёсць Антарктыда, але людзі там не жывуць. І белы колер – гэта колер неўтральнасці. Вось такім чынам надзея, неўтральнасць, 5 кантынентаў. Глубокі сэнс. Дарэчы, што цікава,
Ёсць, дарэчы, што цікава, ёсць такая легенда пра Троцкага, што Троцкі калісьці пабываў на сустрэчы аспірантыстаў і пабачыў гэты сцяг і спытаў, што, ну, тыпу, яно пазначае. Яму сказалі, што гэта 5 кантынентаў, і потым, калі рабілі сцяг СССР, ён прапанаваў дадаць туды гэтую зорку з гэтакім жа сэнсам, што 5 кантынентаў. Ну, я не ведаю, я чытаў пра гэта, што што тыпу толькі там ідэя, што там пралетарыі ўсіх кантынентаў запазычылі гэтую ідэю. Глядзі, мне зразумела тое, што мову стварыў адзін выдатны чалавек, і пакуль ён жыў, ён пэўна гэтую мову дзвігаў, ён яе распаўсюджваў, і ён яе змяняў. На сённяшні дзень, вось як усе гэтыя некалькі стагоддзяў мова жыла і развівалася. Ну, так зараз я абазначу, што я маю на ўвазе. Вось, глядзі, калі ў нас ёсць, напрыклад, Расія ці там Беларусь, то гэтыя краіны адпаведна адказваюць за развіццё сваіх моў. Ну, за развіццё іх асноўных моў, там расійская, беларуская. Хто развівае на сённяшні момант эсперанта? Як там з'яўляюцца новыя словы, новыя паняцці? Як будзе гэта працуе ўсё? Ну так, гэта цікавае пытанне. Тут трэба крышачку таксама сказаць пра гісторыю, таму што Заменгоф, ён стварыў мову і спачатку выпусціў вось такую брашуру. У мяне ёсць перавыданне гэтай брашуры ў арыгінале. Першай мовай, на якой яна выйшла, была расійская мова, потым таксама выйшлі на польскай, на нямецкай, ангельскай і французскай мовах. Вось тут міжнародны язык, поўнае прадзіслове і учэбнік. Ну, міжнародная мова, поўная прадмова і падручнік. Для расейцаў, таму што гэта была першая расійская мова, выдадзеная, дарэчы, у Варшаве. Варшава. Такая копія, яна ў дарэвалюцыйнай арфаграфіі напісана. Тут усяго было 40 сторонак, і 27 з іх займала прадмова. Эсэ пра тое, проста што такое міжнародная мова, навошта яна патрэбная, чаму гэта варта вывучаць, каб была такая мова. Потым ішоў падручнік. Вось толькі тут, вось можна пабачыць, што тут зусім не шмат старонак. Падручнік, дзе былі агульныя правілы, і вось такі слоўнік, з такім дадатку, вось можна разгарнуць, і тут было прыкладна 900 каранёў. Это был первый слоўнік мовы эсперанта. Вось тут можна пабачыць 900 каранёў, ад якіх можна было ўтварыць шмат тысяч словаў. Ну, дзякуючы вось гэтым усім канчаткам, таму што мова эсперанта — гэта такая мова, дзе можна з дапамогай розных прыставак, канчаткаў ўтвараць словы. Вось такая кніжка. Яна выйшла на... То бок першы падручнік літаральна займае 10-15 старонак. Так. Да, нават я магу сказаць, што менш, таму што там потым яшчэ ідуць тэксты на гэтай мове. Вось, вершы Заменгофа, вершы нямецкага паэта Гейне у перакладзе Заменгофа, а таксама урывак з Біблії. Пераклад малітвы «Ойча наш» і пераклад першай часткі кнігі «Быцця». Ось я магу нават прачытаць адзін з вершаў, які быў у гэтай кнізе, маленькі, адзін з вершаў. Ён называецца «Гомія-кор». «Гомія-кор» — гэта значыць «О, маё сэрца». «Гомія-кор, не бату маль транквіле, эль мія брусто нун не сальту фор, ям тэні мін не повас мі фаціле, гомія-кор, гомія-кор, пост лонга лаборадо, чу мі не венкос эн дэцида гор, суфіче, транквіліджу дэль батадо, гомія-кор, гомія-кор». Ну, калі браць такі вольны імправізаваны пераклад, то гэта будзе «О, маё сэрца, о, маё сэрца, не стучы так неспакойна, і з грудзяў ты маіх не рвіся прэч, ужо стрымаць сябе мне не можна, о, маё сэрца, пасля цяжкое працы, няўжо ў вырашальны момант я не перамагу. Спакойна, сэрца, спыні сваё біццё, о, маё сэрца, о, маё сэрца». Ну, хаця «спыні сваё біццё» прагучала крышачку неяк дзіўна, ну, прыкладна такі сэнс. Гэта быў верш пра пачуцці Заменгофа, калі ён ствараў сваю мову. Там таксама былі пераклады і іншыя вершы, напрыклад, не скажу, якія. У яго было
Я пенсу. Так само. Слухай, про ягоныя пачуцці. Ты зараз прачытаў гэты верш, і, ну, шчыра кажучы, ён гучыць як нібыта нешта лацінскае, еўрапейскае. Ён не гучыць як нешта пасярэдняе паміж мовамі там славянскімі, лацінскімі і іншымі. Ну, лацінска-ангельскімі. Ну, так, з большага мне людзі... Так, людзі з усходняй Еўропы мне казалі, што гэта гучыць больш падобна на італійскую мову, а людзі там з Іспаніі чамусьці казалі, што гэта гучыць больш падобна на румынскую ці нешта такое. Ну, аснова яна больш лацінская, але там таксама я потым магу правесці такую гульню, каб адгадваць словы. Гэта будзе даволі проста. А давай на пасе, але вяртаючыся да так, так. Пазначыць. Так, але вяртаючыся да таго, як рэгулюецца і развіваецца мова. Спачатку была толькі гэтая кніга, але таксама тут, у гэтай кнізе, ну, быў такі ўкладыш, ось, промесо, абяцання, дзе было напісана, типу, я... Ну, трэба было выбраць адно з чатырох і даслаць, типу, там, я абяцаю вывучыць гэтую мову ў любым выпадку, я абяцаю вывучыць гэтую мову, калі на ёй будзе гаварыць 10 мільёнаў, я абяцаю вывучыць гэтую мову, ну, просто каб была статыстыка, хто гатовы вывучыць гэтую мову. І ідэя, дарэчы, зрабілася даволі папулярнай. Я гледзячы на то, што ў Зэндгофа не было там шмат грошаў, каб выдаваць гэтыя брашуры. Тым не менш, некаторыя знакамітыя людзі таго часу, яны вельмі падтрымалі гэтую ініцыятыву. Напрыклад, ну, можна тут прыгадаць, быў такі расійскі пісьменнік Лев Толстой, які пачаў у свой час вывучаць гэтую мову, так, і папулярызаваць гэтую мову, а таксама вядомы французскі пісьменнік, які таксама з'яўляецца, ну, сімвалам такога наіўнага часу, вось гэта 19-го стагоддзя, Жюль Верн. Апошнюю сваю кнігу ён пачаў пісаць пра прыгоды эсперантыста, чалавека, які ведае гэту мову і вандруе па свеце, але ён не змог яе скончыць, таму што памёр, на жаль. І потым гэтую кнігу дапісаў яго сын Мішэль. Ось тут я падрабязнасцяў не ведаю. Ну, сярод такой інтэлігенцыі гэта зрабілася вельмі папулярна. І ўжо ў 1905 годзе адбыўся першы кангрэс мовы эсперанта. Ну, то бок, літаральна прайшло там 15 год з моманту, калі выйшла першая кніга «La Unua Libro». Ён адбыўся во Францыі, у горадзе Булёнь-сю-Мер. Ну, Булёнь на моры. Там было ўжо 600 чалавек з усёй Еўропы, нават з усёй зямлі, якія гаварылі на гэтай мове, і там былі зацверджаны асноўныя, ну, мэты руху эсперантыстаў. І трэба адзначыць, што Зэндгоф ён вельмі часта абгаварваў, як трэба змяніць мову, ўсё гэта, але ў выніку ён адмовіўся ад правоў на мову. Ён сказаў: "Я не стваральнік мовы, я яе ініцыятар". А стваральнікам мовы з'яўляюцца людзі, якія гавораць на гэтай мове. Але прынялі фундаменту. Фундаменту гэта грунт, гэта база, то бок асноўны такі звод правілаў, якія нельга змяняць, каб мова проста існавала, не распаўзалася. Ну, гэта што датычыцца асноўных граматычных момантаў, там канчаткі нейкія, як усё функцыянуе, але пры гэтым могуць з'яўляцца і новыя словы. Канешне, камп'ютараў не было, напрыклад, у часы Зэндгофа такіх словаў не было. І змяняюцца пэўныя рэчы, як там, ну, як взаємадзейнічаюць паміж сабой розныя часціны мовы. Гэта ўсё змяняецца. Калі ты кажаш змяняецца, гэта ж павінна азначаць, што з'яўляюцца нейкія новыя, напрыклад, падручнікі. Ці гэта змяняецца так, што ў супольнасці нешта новае з'явілася, і ўсе пра гэта дазналіся праз проста размовы на чатах яшчэ дзе-небудзь. Ну, можна сказаць, што мова эсперанта гэта мова вельмі багатая тым, што, ну, словаўтварэнне. І, канешне, гэта адкрывае вялікую прастору для розных лайных выразаў, якіх Зэндгоф проста не прадугледжваў у сваёй мове, але яны з'явіліся. І яны з'яўляюцца інтэрнацыянальнымі, таму што вельмі шмат лайных выразаў запазычыліся, напрыклад, са славянскіх моваў, ну, менавіта канструкцыі, а частка, напрыклад, там з ангельскай мовы ці з якой-небудзь яшчэ. І гэта з'явілася таму, што людзі так размаўлялі, і але ёсць акадэмія эсперанта, якая рэгулюе там асноўныя моманты, яна выдае слоўнікі эсперанта, і яна абмяркоўвае там, што лічыць афіцыйным у мове, як
прымаць экзамен, у мяне недзе тут ёсць атэстат Будапэшцкага дзяржаўнага універсітэта аб тым, што я здаў калісьці экзамен па мове эсперанта. Клас. Так, было такое. Вось, і то бок там зацверджваюць такі стандарт мовы. Чаму гэта было прынята? Здарылася такая сумная гісторыя. У Заменгофа быў адзін сябар, Луі Бафрон, ён сам француз, і ён лічыў, што мова эсперанта, яна нейкая недасканалая, і трэба яе зрабіць лепш. І ён проста ўзяў і выпусціў сваю версію мовы эсперанта і сказаў, гэта будзе лепшая мова, чым мова эсперанта, і ён назваў яе Іда. Іда гэта значыць, як водпрыск, дзіцёнак, не ведаю. Таму што, напрыклад, на эсперанта бово гэта бык, а цялё гэта бовідо. Ну і гэтак далей. Там, напрыклад, я не ведаю. І 10% усяго руху тады сышлі ў гэта іда. І тады Заменгоф сказаў, што трэба прыняць гэтыя фундаменты, што мову нельга змяніць у асноўных момантах, але толькі стварыць новую мову. Каб не распаўзалася гэтая мова. А з іда была вельмі сумная гісторыя, што яны пастаянна яго змянялі, то бок ты вывучыў гэтую мову, на наступны год ты прыязджаеш на кангрэс, трэба ўжо вучыць новую мову, таму што яны нешта змянілі. І такім чынам гэтая мова, яна ў такім была стане даволі дрэнна, а эсперанта ўсё ж яна захавалася, як больш такая суцэльная мова. І пачала развівацца. То бок зараз існуюць афіцыйныя нейкія арганізацыі, якія таксама кантралююць, сертыфікуюць людзей у мове эсперанта. Ну так, напрыклад, вось Эсперанта акадэмія ў асноўным гэта робіць. І яны там напрыклад, слова камп'ютар. Як на эсперанта сказаць камп'ютар, доўга думалі над гэтым, таму што з'яўляліся розныя варыянты. Было і слова компуторо, компутеро, але ў выніку прыйшло слова компутіло. Ад псеўда, дзе слова компуті вылічваць, і суфікс, які пазначае нейкую прыладу. Ось, і гэтае слово ў выніку яно было зацверджанае, але таму, што яно ўвайшло ў узус. Узус? Узус, то бок яно пачало выкарыстоўвацца. Людзі пачалі так казаць больш, і яно ўжо неяк... То бок людзі самі змяняюць гэтую мову. Канешне, новыя словы вельмі часта з'яўляюцца, у эсперанта проста, можна сказаць, няма такіх словаў, якіх няма. Чым мне падабаецца эсперанта, гэта мова-канструктар. То бок можна ствараць новыя словы з нічога, і цябе заўсёды зразумеюць. І гэта дае большую такую свабоду, вольнасць, паэтычнасць думак, можна выказваць адным словам тое, чаго нельга ў нацыянальных мовах выказаць адным словам. Розныя паняцці. І цябе заўсёды зразумеюць, калі людзі ведаюць, як працуе гэты механізм мовы, то цябе заўсёды зразумеюць. У 1905 годзе прайшоў першы кангрэс мовы эсперанта ва Францыі. Пасля гэтага кангрэсы праходзілі кожны год за выключэнню дзвюх сусветных войнаў, а таксама калі была пандэмія кавіду, кангрэс праходзіў у інтэрнэце. Тады ён павінен быў адбывацца ў Кіеве. Так, дарэчы. Міжнародны эсперанта кангрэс, ёсць універсальны кангрэс, ёсць моладзевы кангрэс і шмат розных нацыянальных кангрэсаў, кантынентальных кангрэсаў. Вось, першы быў ва Францыі. І тут трэба адзначыць, што на той час перад першай сусветнай вайной людзям здавалася, што не будзе ўжо больш такіх войнаў. Вынайшлі кулямёт. Хто у здаровым глуздзе пойдзе, я не ведаю, конніцай ці пяхотай на кулямёты. Гэта ж зброя, якая забяспечвае мір. Так людзі казалі. Вось што тэхнічны прагрэс робіць вайну немагчымай. Але яны памыляліся. Надышла першая сусветная вайна, і сам Заменгоф, ён памёр у 1917 годзе у Варшаве, якая была акупавана нямецкімі войскамі на той час. Ён проста пабачыў, як людзі вось нібы зверы ўчапіліся адно аднаму ў глытку і пачалі адно аднаго забіваць, і гэта проста яго, давяло да смерці, можна сказаць, таму што ён усё жыццё працаваў над тым, каб, мір, прымірыць усе народы, а тут ён пабачыў такое проста шаленства. Ён, акрамя таго, што ён стварыў мову эсперанта, ён яшчэ, можна сказаць, з'яўляецца пачынальнікам ці то рэлігіі, ці то філазофіі, хутчэй філазофіі, якая называецца гамаранізм.
гамаранізм ад слова гумару чалавецтва. Ён напісаў свой маніфест, у якім ён прапанаваў усім людзям, няважна да якой рэлігіі яны належаць, ці да якой не належаць, да якой нацыянальнасці, прыняць пэўныя ідэі, галоўным з якіх з'яўляецца залатое правіла маралі. Я стаўлюся да іншых так, як я бы хацеў, каб ставіліся да мяне. І прызнаць, ну, усе рэлігійныя, не ведаю, ідэі, што гэта традыцыя, але вось галоўнае вось гэта, я стаўлюся да іншых, як я бы хацеў, каб ставіліся да мяне. Ён прапаноўваў ствараць такія агульныя храмы, куды прыходзілі і хрысціяне, і мусульмане, і габрэі, усе маглі паміж сабой дзяліцца сваёй там мудрасцю. І ён нават казаў, што, ну, калі чалавек атэіст, ён у Бога не верыць, ён можа там казаць сілы прыроды, нешта такое. Ну, вось была ў яго такая думка, каб ну, дапамагчы людзям. Аб'яднаць усіх, карацей. Аб'яднаць усіх. Ён таксама напісаў верш, які называўся «Малітва пад зялёным штандарам», якім апошнія радкі гучалі так. Куніджула фратой, плектіджула маной, антауэн кун пацай армілой, крістаной, гебрэой, ау мохаметаной, нічівуй дэді эстас філой, нічія мемору прильбон дэл гомару, кай малграў малхелпой, сэн халто кай старо, ал фрата ла цэло, ні іру обстіне, антауэн сэн фіне. Калі перакласці, то яднайцесь, браты, сплятайцеся рукі. Наперад з мірнаю зброяй. Хрысціяне, габрэі ці магаметане, мы ўсе дзеці адзінага Бога. Давайце жа будзьма помніць лепшае ў людзях і ісці наперад разам няспынна да нашай агульнай мэты. Неяк так. Ну, сам Заменгоф, ён быў вернікам, але цяжка сказаць, да якой рэлігіі ён належаў, таму што хутчэй за ўсё габрэям. Але пры гэтым ён таксама перакладаў малітву «Отче наш», і можна сказаць, што ён проста верыў у Бога. І гэта даволі дзіўна, што некаторыя рэлігіі вельмі любяць эсперанта, і эсперанта ў пэўны час палюбілі таксама камуністы. То гэта такія супрацьлегласці, можна сказаць, што і Радіо Ватыкана зараз яно вяшчае. Мэта мовы аб'яднала і камуністаў, і рэлігійных вернікаў. Так, пра рэлігію я таксама магу крышачку потым сказаць, якія сувязі рэлігіі з эсперанта. Але вось распачалася першая сусветная вайна, і яна вельмі моцна ударыла па эсперанта руху. Ну, таму што вось гэты ідэалістычны ўяўленні, што больш не будзе вайны, што мы ўсе будзем жыць у міры, што не будзем адно аднаго забіваць, яны проста разбіліся ўшчэнт. Так. І пасля вайны, парадаксальна, але эсперанта атрымала, ну, больш падтрымкі, таму што вайна скончылася, і людзям захацелася верыць, што такого больш не будзе, што не будзе такой бязлітаснай, жудаснай вайны, ну, прынамсі год 20 яшчэ. І шмат хто пачынае тады вучыць эсперанта, таму што былі сапраўды жудасныя часы, спачатку вайна, потым жудасная эпідэмія іспанкі, якая проста забіла яшчэ больш людзей, чым тая вайна. Палова планеты хварэла на гэту гішпанку. І ўжо ў 20-е гады, можна сказаць, пачынаецца такая залатая эпоха эсперанта, таму што эсперанта яно пранікае ў сусветную культуру. Там фільмы Чарлі Чапліна выходзяць, і там, напрыклад, усе шыльды ў гэтых фільмах зроблены на эсперанта. Ну, таму што гэта нямое кіно тыпу. Так, таму што гэта не мое кіно, там няма словаў, і пісалі гэты шыльды на эсперанта, ну, тыпу з надзеяй, што міжнародная мова хтосьці зразумее. А таксама з'яўляецца першая ў свеце сацыялістычная дзяржава, новая, Савецкі Саюз, дзе першапачаткова была думка, што трэба рабіць, ладзіць сусветную рэвалюцыю. А сусветная рэвалюцыя, гэта трэба аб'яднаць усіх пралетарый, увесь працоўны люд усяго свету, там паўстань пракляццем катаванны, усё такое. І для гэтага патрэбна нейкая мова. І вось жа ёсць мова эсперанта. І тады актыўна пачынаюць прапагандаваць мову эсперанта ў Савецкім Саюзе, выходзіць там маркіроўка прадуктаў у Савецкім Саюзе на эсперанта. Нічога сабе. Так. Радыёпраграмы розныя з'яўляюцца, розныя эсперанта-кангрэсы праводзяць, запрашаюць у Савецкім Саюзе там у Ленінградзе. І але гэта ўсё цягнулася, на жаль, не так доўга.
Таму што потым прыйшлі іншыя часы, калі змяніўся курс партыі, тады сказалі, што мы цяпер будзем будаваць сацыялізм, камунізм у асобна ўзятай краіне. Нам не трэба сусветную рэвалюцыю, а эсперантысты яны былі быццам бы небяспечным элементам. Чаму? Таму што яны заўсёды ездзілі ў розныя вандроўкі на розныя кангрэсы ў капіталістычныя краіны, у іх была такая магчымасць. А значыць, яны, ну, тыпу, перашкаджалі ў будаванні гэтага сацыялізму, камунізму. Таму што сацыялістычных дзяржаваў у свеце на той момант было дзве. Гэта фактычна Савецкі Саюз і Манголія, яшчэ Тувінская народная рэспубліка. І тут неяк з міжнароднымі зносінамі, ну, цяжка. Угу. Таму эсперантыстаў усіх пашалі абвінавачу, што яны ворагі, што яны трацкісты, дарэчы, таму што Троцкі быў вельмі моцна за там сусветную рэвалюцыю, таксама эсперанта рух падтрымліваў. Вось калі ён трапіў у няміласць, можна сказаць, то ўсё. Эсперантыстаў пачалі адпраўляць у высылкі, пачалі расстрэльваць. Нічога сабе. Гэта ж штучны, так, я спадзяюся. Ну так, так. Пісталет, ну, калі што, калі хто не бачыць. Прыходзьце на YouTube. Пачалі расстрэльваць. Так. Таварыш майор, не трэба. Так, ну, гэта не надта смешна, канешне, што людзей пачалі расстрэльваць. І шмат хто просто сышоў ад гэтай дзейнасці. То бок расстрэльваць проста праз тое, што яны неслі так. Небяспеку праз агульнасць свайго бачання, так. Праз тое, што яны людзі міру. Так, напрыклад, тут у мяне недзе ёсць кніга, я зараз я не бачу. Пісьменнік, аднаго з такіх пісьменнікаў галоўных першай паловы 20-го стагоддзя на эсперанта, Уладзімір Варанкін. Ён напісаў кнігу такую метрапалітэну пра сваю працу. Ён працаваў, дарэчы, у Берліне. Ну, ён з Савецкага Саюза, ён працаваў у Берліне, і таксама ён быў інжынерам, які працаваў над стварэннем маскоўскага метрапалітэну. Вось ён быў расстраляны ў 37-м годзе проста за тое, што ён пісаў кнігі на эсперанта, ездзіў у гэтыя замежныя вандроўкі і там гутарыў з людзьмі, з якімі не трэба, з капіталістычных краінаў. Вось. Дарэчы, ёсць такая легенда, што сам Сталін вывучаў эсперанта, калі сядзеў у турме. Ну, вядома, ў свае там гады юнацтва ён быў тым яшчэ тэрарыстам, вядомым пад мянушкай Коба. І на той час гэта лічылася папулярным. Вось ён вывучаў гэтую мову, але відаць, штосьці ў яго не атрымалася, што гэтую мову ён не палюбіў. А таксама трэба памятаць, што Заменгоф за паходжаннем быў габрэем. А ў 1933 годзе ў Нямеччыне да ўлады прыйшоў адзін такі аўстрыйскі мастак. Так, які вельмі не любіў габрэяў. І ён нават напісаў цэлую кнігу пра сваю нянавісць да габрэяў, называецца «Майн камф». Што мы засуджваем, мы не падтрымліваем такое, але ён напісаў там, што мова эсперанта гэта габрэйскі праект, які створаны, каб аб'яднаць усе сіянісцкія дыяспары, каб яны захапілі свет, нешта такое, таму эсперанта проста ў Нямеччыне. Ну так, ён так напісаў, што розныя габрэйскія ёсць праекты, каб аб'яднаць гэтыя дыяспары, у тым ліку ёсць мова эсперанта. Там ёсць згадка, што гэта габрэйскі праект, і такім чынам мова эсперанта трапляе пад забарону ў Нямеччыне. Таксама людзей адпраўляюць у лагеры смерці, іх там забіваюць, іх там катуюць праз гэтую мову, але пры гэтым яны працягвалі выкладаць гэтую мову нават у тых месцах. Яны проста казалі, што гэта італійская мова, то бок мова бліжэйшых саюзнікаў Нямеччыны. А ахоўнікі, ну, ім было ўсё роўна, хоць эсперанта, хоць кітайская, яны нічога не разумелі, яны не былі адукаваныя. Таму нават у лагерах смерці распаўсюджвалася мова эсперанта, што цікава. Але гэта, канешне, вельмі жахлівая гісторыя. Таксама дыктатары не любілі мову эсперанта, таму што эсперанта дае, ну, быццам бы доступ да міжнародных зносінаў, што людзі могуць там перапісвацца, ліставацца, размаўляць з людзьмі з іншых краін. Разумець адно аднаго з размежу. Так, і пабачыць, як там іншае жыццё ў іншых краінах. Таму таксама Франка ў Іспаніі, Салазар у Партугаліі, яны ўсе не любілі гэтую мову. Ну, а Гітлер, вядома, не любіў, бо ён лічыў, што, ну, гэта габрэйскі праект. У Аўстрыі, дарэчы, ёсць эсперанта-музей, ён быў зачынены Гітлерам. Ну, вядома, чаму.
калі хто нас слухае зараз, не разумее, чаму я так не ў папад задаю пытанні, таму што ў нас вялікі таймлаг. Таму не здзіўляйцеся. Давай далей па гісторыі, мне вельмі цікава даведацца, ці былі якія-небудзь адметныя падзеі пасля другой сусветнай у камьюніці эсперанта. Адметныя падзеі, ну, можна сказаць, што эсперантысты, ну, сярод было шмат эсперантыстаў сярод анархістаў, якія ваявалі на баку Рэспублікі ў Іспаніі, напрыклад, ёсць вельмі шмат там плакатаў, якія заклікалі людзей далучацца да вайны супраць фашызму. Ну, таму што ў Іспаніі тады была грамадзянская вайна, усе гэтыя справы. Ось, але ў 30-е гады ўсё было дрэнна, ў 40-е гады ўсё стала яшчэ горш, таму што пачалася другая сусветная вайна. Ну, тады было дрэнна не толькі эсперантыстам, тады было дрэнна ўсім. І сям'я самога Заменгофа, яна была проста... Ягоная дачка, напрыклад, Лідія, яна таксама з'яўляецца вельмі цікавай асобай, таму што яна з'яўляецца святой для такой рэлігіі вера Бахаі. Гэта такая рэлігія, якую можна назваць, што гэта эсперанта ў свеце рэлігій. І яна была да таго ж габрэйкай за нацыянальнасць, яна была вельмі жорстка забітая ў лагеры смерці. Лідія Заменгоф. Я дагэтуль памятаюць у Польшчы. Вось, і ўся сям'я Заменгофа зараз ёсць ягоныя нейкія продкі, але ў той час эсперантыстаў пераследавалі таксама на ўсіх тэрыторыях, якія былі пад акупацыяй Нямеччыны. І потым ужо пасля вайны, калі скончылася вайна, эсперанта-рух фактычна ў Еўропе, дзе ён у асноўным існаваў. Ад пачатку ён быў фактычна знішчаны. То бок, неяк засталося вельмі мала людзей, уся Еўропа яна была ў руінах, але тым не менш эсперантысты заставаліся ў Злучаных Штатах і таксама ў Кітаі, ў Азіі эсперанта пачаў набіраць, так мовіць, абароты. Кітае Мао Цзэдун нават хацеў перавесці, у яго была такая фантастычная ідэя спачатку перавесці кітайскую мову на лацініцу, а потым ён увогуле сказаў, давайте мы ўсе будзем размаўляць на эсперанта. Ну, потым ён адмовіўся ад гэтай ідэі. Гэта вельмі цікава, таму што ж Кітай ўжо ў той час быў камуністычнай дастаткова краінай. Ну так, пасля 48-го году была вось Кітайская народная рэспубліка, і Кітай... У Кітаі вельмі шмат дзе і зараз вывучаюць эсперанта ва ўніверсітэтах. Даволі шмат людзей у Кітаі ведаюць мову эсперанта, і кітайцы часта вывучаюць гэтую мову з мэтай лепш даведацца пра еўрапейскія мовы, таму што ім цяжка вывучаць еўрапейскія мовы, а эсперанта дае ім нейкую базу для вывучэння іншых моваў і іх разумення. Таму гэта вельмі папулярна. Ну, досыць папулярна, можна сказаць, у кітайскіх універсітэтах. Ёсць курсы мовы эсперанта. Таксама ў Злучаных Штатах мова эсперанта працягвае жыць, таму што, ну, гэта фактычна Злучаныя Штаты, гэта краіна, якая менш за ўсё пацярпела ад вайны, мне здаецца. Ну, таму што вайна там асабліва не вялася на тэрыторыі. І да эсперантыстаў ставяцца даволі скептычна, таму што ўсе думаюць, што гэта камуністы. І таксама мова эсперанта... Ну, таму што ў іх такія вось зорка нейкая, штосьці такое, была такая думка, што ну гэта нешта камуністычнае. І магчыма, таму ў 60-е гады мова эсперанта выкарыстоўвалася ў арміі ЗША на вучэннях. Былі такія вучэнні The Aggressor's Language, мова агрэсара. Ну, сэнс вучэнняў такі, што трэба ўзяць у палон салдата і правесці допыт на ягонай мове згодна з метадычкай. Былі метадычкі на мове эсперанта, і гэта быў нібы варожы салдат нейкай выгаданай краіны, які гаворыць на эсперанта. Гэта мова выкарыстоўвалася на вучэннях. Чаму? Таму што калі б яны там бралі расейскую мову ці кітайскую мову, то гэта было б тыпу, вось гэта наш вораг Савецкі Саюз ці камуністычны Кітай. Гэта магло б выклікаць нейкія пэўныя дыпламатычныя праблемы, а эсперанта, ну такая мова, якая нікому не належаць. І гэта даволі дзіўна, што мова, створаная для міру, яна выкарыстоўвалася ў арміі. Ну, сапраўды, на Ютубі нават ёсць відэа гэтых вучэнняў, там паказваюць жудасныя вымаўленні гэтых салдатаў, якія там па гэтай метадыцы нешта дапытвалі. Ось, але, ну, што можна сказаць, пасля другой сусветнай вайны яшчэ паўстала такая арганізацыя аб'яднаных нацыяў, якая
ну, здаецца, крышачку падтрымлівала эсперанта, але галоўныя ролі ў гэтай арганізацыі гралі тады дзве дзяржавы, дзве, ну, звышдзяржавы, якія перамаглі ў вайне, і гэта Савецкі Саюз і США. Абедзве гэтыя дзяржавы прагнулі сусветнага панавання. І панавання не толькі ваеннага, не толькі палітычнага, але і культурнага. Менавіта таму ва ўсіх краінах, якія трапілі вось пад уплыў Савецкага Саюза, вось гэты ўсходні блок, расійская мова там робіцца абавязковым прадметам у школе. І ў Польшы, і ў НДР, таксама там у Балгарыі, у іншых краінах пачынаюць вывучаць расійскую мову ў школах. Ідзе такі працэс, і адпаведна тады пашыраецца ангельская мова. Менавіта тады яна ўцісняе канчаткова французскую мову. Ну, першы крок быў пасля першай сусветнай вайны, таму што Версальская дамова, яна была падпісана ўжо на дзвюх мовах, на ангельскай і на французскай. А пасля ўжо другой сусветнай вайны ангельская мова робіцца ўсё больш папулярнай, усе пачынаюць яе вучыць. І гэтыя абедзве дзяржавы, яны не былі зацікаўленыя ў нейкай трэцяй неўтральнай мове. Таксама можна прыгадаць, я забыўся сказаць аб гэтым, што было раней. Вось калі французская мова яшчэ была такой галоўнай мовай. У 1921 годзе, пасля першай сусветнай вайны, з'явілася арганізацыя такая як Ліга нацый. Там было дзве мовы афіцыйныя, ну, уласна кажучы, тыя, на якіх была падпісаная Версальская дамова, гэта ангельская і французская мова. І тады іранская дэлегацыя ўнесла прапанову, каб зрабіць эсперанта таксама афіцыйнай мовай гэтай арганізацыі. І тады вельмі шмат дэлегатаў прагаласавалі за, але французскі дэлегат меў тады права вета. І ён наклаў гэта вета на гэтую прапанову. Ну і там былі нейкія спрэчкі, што ну гэта не сапраўдная мова, вось наша мова французская, гэта мова, а гэта што такое? Тыпу, як мы будзем на такой мове гаварыць? Таму што яны проста ну не хацелі губляць пазіцыі сваёй мовы і такім чынам рабілі перашкоды. Мова гэта зброя для шмат каго. Так, можна сказаць, што мова гэта зброя, менавіта таму Францыя была тады супраць эсперанта. Ну і зараз французы, можна сказаць, што яны вельмі балюча рэагуюць на то, што зараз ангельская мова зрабілася такой галоўнай. То бок некаторыя французы робяць выгляд, нават калі яны ведаюць ангельскую мову, што яны так не ведаюць гэту мову. Яны пачынаюць там хочуць пачуць, каб не так, гэта ёсць такое, таму што для іх гэта такая траўма, такая крыўда, што калісьці іхняя мова такой сусветнай была, а зараз гэта ангельская мова, і ёсць такая вялікая крыўда з гэтага. Добра, давай павяртацца да часоў стварэння ААНа. Як далі адбывалася гісторыя развіцця мовы эсперанта? Ось, і, напрыклад, у 1954 годзе разглядалася пытанне мовы эсперанта, каб таксама зрабіць яе афіцыйнай. Але чамусьці штосьці там пайшло не так. На сцэну выйшаў не той дэлегат, які пачаў казаць нейкую лухту пра мову эсперанта, што гэта не сапраўдная мова, што на ёй нельга выказваць нейкія думкі, пачуцці ці нешта такое, таму што яна створана штучна, і што ангельская мова ёсць універсальнай мовай, а эсперанта гэта нешта незразумелае. Ну і такім чынам проста стварыўся адмоўнае стаўленне да эсперанта. Гэта намагаліся там выправіць, але ну нічога не было прынята, але арганізацыя ЮНЕСКО ў тым годзе, яна сказала, што яе мэты і мэты руху эсперантыстаў яны супадаюць, таму яна рэкамендавала усім краінам прыняць гэтую мову для вывучэння ў школах. Але вялікім дзяржавам гэтая мова не патрэбная. Звычайна за мову эсперанта выступалі дзяржавы даволі маленькія, напрыклад, як Вугоршчына, ну, ці, напрыклад, нават Іран пэўны час. Вось такія краіны, якія не з'яўляюцца нейкай наддзяржавай. Калі краіна з'яўляецца такой наддзяржавай, якая прагне панавання ва ўсім свеце, яе гэтая мова эсперанта не цікавіць. Ведаеш, што мяне яшчэ цікавіць таго, што мы прагаварылі, але для мяне невідавочна. Для мяне адзін момант застаўся невідавочны. Як чалавек, які быў хай доктарам, але ну, доктарам, ён быў доктарам-акулістам, і ён змог так хутка прасунуць свой праект моўны. Я разумею, калі б гэта рабіў, напрыклад, там ты ж Толстой, так, ці хтосьці вельмі знакаміты пры жыцці. Але як гэта атрымалася ў Заменхофа? Ну,
На твой гэта выключна твой суб'ектыўны погляд на гэтую гісторыю, не гістарычных адпаведнасцяў. Так, ну што б я сказаў пра эсперанта, звычайна гэта мова, якая прыцягвае людзей вельмі незвычайных. То бок, калі чалавек гатовы вывучаць гэтую мову, ён ужо нечым адметны. То бок, ён ідзе на такую рызыку, што вывучае нейкую мову, і гэта не нейкая там іспанская, французская, ці якая-небудзь яшчэ мова, якую там усе ведаюць. То бок, ён ужо з'яўляецца, ну, такім чалавекам, які цікавіцца такімі рэчамі, авантурыст, ідэямі, думкамі. Авантурыст, так, гэта мова авантурыстаў, і я магу нават вельмі шмат гісторый распавесці пра такіх авантурыстаў, і я бы сказаў, што авантурысты, яны адклікнуліся вось на гэты заклік, на гэты прызыў Заменгофа. І авантурыстаў, іх можа не так шмат, але іх хапае. І яны заўсёды рухаюць усё наперад. Заменгоф пра гэта пісаў таксама шмат вершаў. Пра вось гэты авантурызм, пра гэты дух, можна сказаць. І, ну, не ведаю, мне здаецца, што яшчэ важна падкрэсліць, што гэтая мова, якую ён стварыў, яна жывая. То бок ён сябе ніколі не называў яе стваральнікам. Ён казаў, я ініцыятар. Ён адмовіўся ад усіх правоў на мову. Ён сябе назваў толькі ініцыятарам мовы. У нас у айцішці. Так, і яна open source мова. Так. Яна ўжо сама па сабе жыве вось шмат гадоў, колькі там прайшло 130 гадоў. Сама па сабе жыве, сама па сабе развіваецца. Я ведаю людзей, для якіх гэта родная мова, таму што эсперанта гэта, ну, такая субкультура. Там бываюць хлопцы, родная, дзяўчыны, з дзяцінства так. Размаўляюць. Нічога сабе. Яны часам сустракаюцца, потым ствараюцца сем'і, нараджаюцца дзеці, і яны просто вось у мяне адна знаёмая, ёй 15 гадоў, я яе сустрэў падчас кангрэсу ў Італіі, і яе, калі не памыляюся, бацька з Нямеччыны, маці з Іспаніі, і дома яны размаўлялі на трох мовах. Паміж сабой яны размаўляюць на эсперанта, і кожны да яе размаўляў таксама на сваёй роднай мове. І яна ведае ўсе гэтыя тры мовы. Бо эсперанта гэта агульная мова, на якой яны паміж сабой звычайна размаўляюць, так. Таму ёсць людзі, для каго? Так, так. Для каго гэта ўжо родная мова? Так. Філасофскае пытанне да цябе. Вось шмат хто, нават там з маіх знаёмых, кажа, што эсперанта гэта штучная мова, гэта, ну, там, штучная. Часцей за ўсё кажуць, што штучная. А як ты сам лічыш, ці штучная яна ўжо? Калі нават ёсць людзі, якія маюць гэтую мову ў сваёй першай, сваёй роднай. Тут цяжка сказаць, і ўвогуле слушны гэты тэрмін штучная мова. Тыпу, звычайна нават кажуць, што яна не штучная, а плянавая, то бок стваралася паводле пляну. Але штучнай мовай можна ў пэўным сэнсе назваць кожную літаратурную мову, таму што, па-першае, мова створана чалавекам, яна не даецца прыродай, людзі яе выгадалі, проста гэта было шмат людзей. Але часам літаратурную мову стварае, ну, пэўная група людзей. Вось, напрыклад, як стваралася чувашская мова, мне казалі, што былі розныя дыялекты, і калі стваралі літаратурную мову, яны ўзялі проста з пэўных дыялектаў сістэму націскаў, а з іншых вымаўлення, змяшалі гэта і атрымалася вось чувашская мова літаратурная. Таксама расейская мова. Можна паглядзець, што літаратурная расейская мова, яна штучная. Чаму? Таму што паўночныя гаворкі расейскай мовы, там было оканне і гэканне. Ну, то бок яны казалі «голова». А поўдзень ён быў бліжэй да беларускай мовы, то бок там было аканне і гэканне, ну, яны казалі галава, ну, падобна на беларускую мову. Але ў літаратурнай расійскай мове проста ўзялі гэтыя дзве рысы, змяшалі іх і атрымалася, што кажуць галава. Вось такая цікавая рэч. Падаецца, што гэта крышачку, я не ведаю, гэта сумна, але вось, напрыклад, ёсць Карэя, якая паўднёвая Карэя. У паўднёвай Карэі мова існуе 300 гадоў, наколькі я памятаю. Яна таксама даволі штучная ў гэтым плане, яе таксама зрабілі. Ці той жа іўрыт сучасны, ён жа зроблены, ну, таксама, так, ён перароблены. І ў гэтых, ну, у гэтых моў ёсць тыпу дзяржава, і вось яны такія ўсе класныя, яны маюць права на існаванне. А ў эсперанта нібыта не мае дзяржавы, таму яна нейкая не такая. Ну, гэта ж не так.
Ну так, на жаль, ёсць такое стаўленне да мовы эсперанта. Нават сярод такім асяроддзі лінгвістаў я сустракаў, што калі ты кажаш, што ты валодаеш мовай эсперанта, яны так глядзяць тыпу эсперанта, гэта штосьці несур'ёзнае. Вось быў такі французскі пісьменнік Клод Перон, які таксама ведаў мову эсперанта і нават на ёй пісаў, і ён напісаў нейкае эсэ, у якім ён сказаў, што калі сказаць чалавеку, што вы думаеце там пра інданезійскую мову ці пра балгарскую мову, ён звычайна нічога не скажа. Ён можа пра гэтую мову нічога не ведае, але ў яго будзе нейтральнае стаўленне. Калі сказаць, што вы думаеце пра эсперанта, ён скажа: "О, эсперанта, гэта тая мова, на якой ніхто не гаворыць, гэта мёртвая мова, і чаму так невядома? Проста гэта мова, якая не мае быццам бы кагосьці, хто яе абараняў, і таму яе можна не крыўдзіць як хочаш". Але мне здаецца, гэта няправільна, што, ну, гэта ўжо ёсць мова са сваёй культурай. Даволі адметнай, таму што гэта не нацыянальная мова, якая ўжо мае сваю культуру, сваю літаратуру, сваю свае традыцыі. І яна заслугоўвае такой жа павагі, як і ўсе іншыя мовы. Працягваючы гісторыю, можна сказаць, што было пасля другой сусветнай вайны. Ось эсперанта-рух, ён усё ж адраджаўся. Можна сказаць, што нягледзячы на ўсе перашкоды, ніводная дзяржава не дапамагала эсперанта. Ну, часам толькі. Але эсперанта-рух, ён усё ж адраджаўся, ён набываў новыя абароты ў Паўднёвай Амерыцы, ў Бразыліі, ў краінах Афрыкі, хутчэй зараз. Таму што міжнародны кангрэс эсперанта універсальны пройдзе сёлета ў Танзаніі, першы раз на афрыканскім кантыненце. І потым скончылася халодная вайна. Падчас халоднай вайны эсперантыстам было цяжка, таму што камуністы там не любілі эсперантыстаў праз тое, што яны там мелі міжнародныя сувязі, а ў капіталістычных краінах думалі, што яны ўсе камуністы. Вось такі быў парадокс. Так, таму што вось калісьці Савецкі Саюз там штосьці падтрымліваў, вось гэтае ўсё пра сяброўства паміж народамі, усе гэтыя тэмы. Але потым, калі Берлінскі мур быў зруйнаваны, калі распаўся Савецкі Саюз, вось уся гэтая жалезная заслона, і з'явіўся інтэрнэт, у эсперанта з'явілася быццам бы новае жыццё праз інтэрнэт. Таму што ў інтэрнэце з'явіліся розныя суполкі гэтай мовы, там можна было знайсці некія пэўныя сродкі для яе вывучэння, і ўсё стала значна прасцей. І вось у нас ёсць шмат суполак, напрыклад, у Тэлеграме, дзе шмат людзей проста з любой краіны, там пачынаючы ад Конга, Танзаніі, Бразыліі, Канады, якой-небудзь Карэі, В'етнаму, Нямеччыны, Польшчы, Вялікай Брытаніі, Іспаніі, які ну, заўгодна там. Паўсюль. Ну так. Вось паўсюль. І такім чынам можна сказаць, што дзякуючы інтэрнэту, інтэрнэт даў вельмі шмат магчымасцяў, таму што людзі пачалі кожны дзень, я перапісваюся, лістуюся кожны дзень з эсперантыстамі з розных краінаў, мы тэлефануемся, і таксама з'явіліся ютуб-каналы. Вось, напрыклад, мой ютуб-канал, ёсць у майго сябра ютуб-канал, называецца VO3. Ён таксама жыве ў Маскве, ён здымае вельмі файнае відэа пра эсперанта. Дарэчы, нядаўна ён папрасіў мяне, каб я навучыў яго беларускай мове, таму што ён сказаў, што ягоныя пра дзядулі і пра бабуля былі з Беларусі, ён таксама хоча ведаць беларускую мову. Вось, блін, эсперанта пашырае беларускую мову. Афігець. Ну так, вельмі цікава. Ну, дарэчы, пра Заменгофа можна сказаць, ён таксама пэўную частку жыцця ён пражыў у горадні, у Беларусі. У горадні ёсць вуліца Заменгофа і таксама ёсць дом, дзе ён жыў. Там зараз знаходзіцца бар эсперанта. Ось я там быў. Год таму, летам быў. Там нават ёсць надпісы на эсперанта. Сколькі зараз людзей увогуле валодае эсперанта? Ці ёсць такая статыстыка, каб разумець маштабы? Ой, гэта вельмі такое пытанне складанае, таму што вельмі цяжка зразумець, што значыць валодаць мовай, таму што ну цяжка правесці нейкі перапіс, таму што эсперантысты гэта такая супольнасць вельмі дысперсна распаўсюджаная па ўсім свеце. То бок яны жывуць усюды. Іх можа мала, але яны жывуць усюды. Хтосьці кажа, што каля мільёна чалавек. Мне здаецца, можа быць гэта праўда, але мільён чалавек гаворыць на гэтай мове недасканала, а 1100 гаворыць добра, я бы так сказаў, што каля мільёна чалавек, якія там пачыналі, так ці іначай вучылі гэтую мову, ну, сярод тых, хто валодаў мовай эсперанта, можна вызначаць вось Толкін,
Цыялкоўскі калісьці вучыў мову эсперанта, знакаміты амерыканскі фантаст Гары Гаррысон, які ў сваіх творах, напрыклад, «Сталёвы пацук» гэтую мову рэкламаваў. І нават некаторыя чытачы думалі, што ён сам прыдумаў гэтую мову для сваіх твораў. Таму што ў ягоных твораў гэта міжпланетарная мова, на якой гавораць па ўсёй галактыцы. І галоўны герой у працэсе, вось калі ён паляцеў на іншую планету, ён вучыць гэтую мову, і там даюцца некаторыя правілы мовы эсперанта. Слухай, а міжнародныя канферэнцыі, пра якія ты казаў, ось будзе ў Танзаніі, так? У Танзаніі? Якая так, будзе у Танзаніі і ў Літве. І ў Літве. Наколькі яны буйныя па сваіх памерах? Колькі людзей наведваюць гэтая канферэнцыя? Так, я магу расказаць проста, ну, што такое для мяне мова эсперанта. Мяне мова эсперанта мае асацыяцыі з падарожжамі, таму што дзякуючы эсперанту мяне было шмат падарожжаў. Гэта былі і моўныя фестывалі у розных гарадах, а таксама летась я наведаў міжнародны моладзевы эсперанта кангрэс у Італіі. Ось, і там было шмат усяго цікавага, шмат гісторый. Прыкладна, ну, 300-400 чалавек можа ў ім удзельнічала. Гэта ўсё была моладзь такая з усяго свету, з Афрыкі, з Азіі, з Еўропы, адусюль з Амерыкі. І там праводзіліся розныя мерапрыемствы, там ставіліся мюзіклы на мове эсперанта, там былі канцэрты, там былі розныя лекцыі пра розныя краіны, пра гісторыю, пра літаратуру, пра квантавую фізіку. І проста людзі тусаваліся разам, ездзілі на экскурсіі, мы былі у найвялікшым гроце ў Еўропе, называецца Грота Джіганте на італійскай мове. Гэта найвялікшы грот у цэлай Еўропе, ось у Трэсі, на мяжы са Славеніі. Ось, і, ну, вельмі такая тусоўка, мне вельмі спадабалася, што ты ў такім асяроддзі, дзе людзі, ну, з самых розных краінаў, але вы адчуваеце вось гэтую еднасць у тым, што вы адно аднаго выдатна разумееце, у вас няма ніякіх перашкодаў, пры гэтым ніхто не мае перавагі. Таму што калі б мы размаўлялі на ангельскай мове ўсе, то, ну, быў бы такі, ну, грунт, я ведаю, культурны, больш такі амерыканскі, ангельскі, і што я быў такім лагеры ў Іспаніі, дзе былі дзеці з ангельскамоўных краінаў, яны там вывучалі іспанскую мову, але потым яны выходзілі і размаўлялі ўсюды па-ангельску, і адчуваўся, ну, такое, што быццам бы яны на іншай хвалі, а замежнікі на іншай хвалі, а тут усе быццам бы на адной хвалі. І ніякіх перашкодаў не было. Ось, ну, на жаль, што мне шкада, што ў Беларусі мова эсперанта, ну, вельмі мала. Я не ведаю людзей у Беларусі, якія б ведалі мову эсперанта, і ніякіх дэлегацыяў з Беларусі не было. Дай нам разабрацца спачатку з беларускай мовай. Ну так, не, ну просто наконт гэтых кангрэсаў там вельмі часта былі такія мерапрыемствы, напрыклад, гэта называлася Trinco Mangia Nocto. Гэта, ну, піццёва-ежная ноч. Калі ўвечары, розныя краіны. Так. Ну так, trinken на нямецкай гэта піць, manger па-французску гэта есці. Вось, там розныя краіны, розныя дэлегацыі прадстаўляюць свой стол, дзе яны там нейкую ежу, нейкія напоі са сваіх краінаў прывозяць і частуюць усіх. Вось мне было вельмі шкада, што, ну, беларускага стала там не было, таму што з Беларусі проста не было нейкай дэлегацыі. Там, напрыклад, былі ўкраінцы, якія праводзілі. Але быў ты. Ну так, я, але наступным разам трэба дранікаў прывесці. Так, але вось гэта вельмі шкада, таму што, ну, Беларусь гэта ўсё ж краіна, неяк звязаная з эсперанта, што Заменгоф ён частку жыцця пражыў тут, у Беларусі, ну, тут, там. Скажам так, на былых землях, дзе былі, як гэта сказаць, продкі беларусы, продкі. Не, ну, у Беластоку таксама ў Гародні ён пражыў частку свайго жыцця. А хаця гэта ж ужо было Беларусь, так, ну, гэта так. Канец 19-го, ну так, так. Ну так, і было вельмі шкада, што, напрыклад, былі ўкраінцы, якія праводзілі там пэўныя лекцыі пра гісторыю Украіны, што, ну, каб расказаць проста людзям, што гэта за дзяржава такая Украіна, адкуль яна ўзялася. Бо людзі вельмі мала ведаюць пра вось краіны такія як Беларусь.
Пра Беларусь таксама нічога не ведаюць, звычайна. Ну, гэта некі край вельмі невядомы, лічыцца нават закрытым. Для некаторых людзей яны кажуць, што ну вельмі закрытая краіна, цяжка туды патрапіць. І вось вельмі хацелася, каб была беларуская дэлегацыя, каб расказваць таксама пра культуру, пра традыцыі, пра гісторыю. Ну, але як я кажу, няма. Выпуска, гэта наступны крок для беларусаў пачаць распавядаць пра Беларусь на іншых мовах. Вось на беларускай мы ўжо навучыліся гэта рабіць нарэшце. Засталося пачаць гэта рабіць на іншых, у тым ліку на эсперанта, чаму не? Можа хто-небудзь прагледзіць, паслухае гэты выпуск і звяжацца з табой, мы кантакт пакінем. Так, у мяне дарэчы была, так, выбачаць, мяне дарэчы была думка на маім YouTube-канале зрабіць такі невялічкі курс мовы эсперанта, ну, магчыма, з 10 урокаў проста па-беларуску. Каб людзі, магчыма, хто паглядзіць гэтае відэа, маглі перайсці на мой канал. Праглядзець гэтае відэа, магчыма, я магу нават стварыць які-небудзь чат у Тэлеграме, дзе мне могуць дасылаць пытанні. І такім чынам, можа, гэта дапаможа. Дарэчы, вось кангрэс сусветны, ёсць універсальны кангрэс, і гэта больш такая для больш дарослых людзей, там больш такія лекцыі пра мову, пра моўную палітыку ў асноўным, ну і пра іншыя сферы жыцця. А маладзёжны кангрэс, гэта хутчэй больш такія тусоўкі, і летась яны ўсе праходзілі ў Італіі побач, а сёлета універсальны кангрэс будзе ў Танзаніі, а вось моладзевы кангрэс ён праходзіць у Літуве, у горадзе Швентуе на мяжы Літувы і Латвіі, на ўзбярэжжы Балтыйскага мора. І гэта ну зусім недалёка ад Беларусі. Я хачу туды патрапіць, гэта будзе складана, але я паспрабую. І калі вось я не ведаю, як зараз сітуацыя з візамі там у Літуву, але ну, магчыма, калі хтось захоча туды прыехаць. Ты ж ведаеш, што шмат актыўных беларусаў зараз жывуць. Так, так, у Польшы, так. Ці ў Літуве, таму так, так. Хтось з іх даедзе дакладна. Ось, гэта быў бы шанец, таму што паўдзельнічаць, ну, у такім кангрэсе ён не будзе там шмат каштаваць, як у Італіі, гэта ўсё ж больш танная краіна. І вось, спадзяюся, што таксама будуць удзельнікі з Беларусі. А цяпер давай рушыцца наперад. У нас засталіся апошнія нашы пытанні. Так. Наконт структуры мовы. Так, усё так, наконт структуры мовы, як будуюцца правілы граматыкі, але наперад усім гэтым, калі ласка, нарэшце распавядзі, чаму мова так завецца? А, чаму мова завецца эсперанта? Ну, тут справа ў тым, што гэтыя часы, пачатак 20-га, канец 19-га стагоддзя, гэта яшчэ быў час такого жорсткага антысемітызму. То бок людзі, ну, не любілі габрэяў некаторыя, думалі, што ўсё зло ад габрэяў, і як можа быць некі добры праект створаны габрэям. А Заменгоф, гэта відавочна была габрэйская, гэта відавочна было габрэйскае прозвішча. І сам аўтар мовы, ён не хацеў, каб людзі звязвалі гэту мову з ягонай нацыянальнасцю, і слова Hoffnung на нямецкай, на ідышы гэта значыць надзея. Такім чынам ён быццам бы пераклаў сваё прозвішча на мову эсперанта і зрабіў слова эсперанто, гэта на мове, на гэтай мове значыць проста той, хто мае надзею, доктору эсперанто. Mm, і ён проста назваў яе інтэрнацыялінгво, хаця ён тут і напісаў ось тут, што чтобы назваць, чтобы язык быў всемірным, недастаточна назваць яго такавым. Ось, але ён назваў міжнародная мова, лінгва інтэрнацыя. Але людзі пачалі казаць мова доктара эсперанта, а потым і просто мова эсперанта. І ў выніку гэта стала назвай мовы. Выдатна. Ўсё ж такі, якія асноўныя правілы, на якіх падмурках грунтуецца мова? Вось мы ўжо казаў, ты ўжо казаў, што ёсць 900 асноўных карэнняў, і потым яны неяк утвараюцца ў новае слова. Ось распавядзі так, каб і недоўга, і больш-менш зацікавіць тых, хто нас слухае. Добра. Ну, на самой справе зараз іх больш. Калі паглыбіцца крышачку ў лінгвістыку, то можна сказаць, што мова эсперанта – гэта аглютынатыўная мова. То бок мова ад слова аглютынацыя, дзе трэба нешта злучаць, прыклейваць, як турэцкая мова, як цюркская мова. І у гэтым пляне ёсць розныя канчаткі, розныя прыстаўкі, розныя суфіксы. Ну, такі прыклад. Усе словы, якія маюць канчатак «о», гэта назоўнікі. То бок словы, якія адказваюць на пытанне «што», «хто».
Ну, напрыклад, возьмем какой-нибудь, ну, флагу. Флагу — это сяг. Сяг. Флага — это, быцем бы, сягавы, той, что мае дачынение да сяг. Ну, дрэнный прыклад, не ведаю. Ну, как телефон. Mm-hmm. Это, як мне тяжко здагадаться, это телефоно. Канчатак о, телефоно. Mm-hmm. Телефона, напрыклад, телефона лініва. Это телефонная лінія, тому що телефона — это телефонне. Это уже будет прикметник. Ой, можно спочатку я все так? Давай. Я ж забыл сказать про это. Добра. Вот. Але давай так, вырезать я ничего не буду, так что давай еще раз. Не-не-не-не-не, так, добра. Ось. Мова эсперанто. Калі паглыбіцца ў лінгвістыку, гэта аглютынатыўная мова, можна так сказаць. Аглютынатыўная мова ад слова аглютынацыя, гэта значыць злучэнне, склейванне. То бок там ёсць розныя элементы, якія трэба склейваць, злучаць, каб атрымліваліся новыя словы. Нечым гэта падобна, напрыклад, на турэцкую мову і цалкам увогуле на цюркскія мовы. Напрыклад, мы маем розныя канчаткі, якія пазначаюць часткі мовы. Напрыклад, усе словы, якія маюць канчатак «о», гэта назоўнікі. Ну, такі прыклад. Телефоно – гэта телефон, як не цяжка здагадацца. А усе словы, якія маюць канчатак «а», гэта прыкметнікі. То бок, телефона – гэта телефонны, телефона – лініо, телефонная лінія. А, вось. А усе словы, якія маюць канчатак «е», гэта прыслоўе. То бок, тое, што адпавядае на пытанне як і телефоне, гэта па телефоне. Наприклад, паролі телефоне, гэта гаварыць па телефоне. А усе слова, які маюць канчатак, і гэта дзеясловы. Таму телефоні, телефоні, гэта тэлефанаваць. Ось такім чынам, маючы нейкае пэўнае слова, мы ўжо можам утварыць ад яго шмат словаў. Чакай, то бок тэлефанаваць па телефоне, гэта будзе тэлефоні, нешта там, тэлефону. Не, тут просто не трэба ніякіх словаў. Ну, напрыклад, возьмем такое слово спорту, гэта спорт. Адпаведна будзе спорта. Спартыўны, напрыклад, спорта аўто, спартыўная машына. Спартыўна, спорте, ну, то бок як. І займацца спортам гэта будзе просто спорті. То бок канчатак і, mm-hmm. і нічога не трэба, не займацца, не рабіць, просто спорті. І такім mm-hmm. чынам у эсперанта можна фармаваць словы, напрыклад, гітару. Гітару — гэта гітара. Як можна сказаць граць на гітары такім чынам? Гітарі? Гітарі. Так. То бок, ясна, эсперанта. Просто гітарі. І такім чынам можна шмат словаў утвараць. Таксама, напрыклад, ёсць пэўныя прыстаўкі і суфіксы. Ну, напрыклад, з такіх цікавых ёсць прыстаўка «маль». «Маль» — гэта значыць наадварот. То бок яна утварае антонімы, словы з супрацьлеглым значэннем. Ну, напрыклад, у нас ёсць слова «амі». «Амі» значыць «любіць» ці «кахаць». І калі мы дадаем гэтую прыстаўку «маль», «малямі», гэта значыць «ненавідзець». А калі мы змяняем канчатак на «о», «малямо», то у нас будзе слова «нянавісць». Так, «малямо», «амо», «любоў», «малямо», «нянавісць». Ну, «любоў» і «каханне» таксама. Тут бліжэй такі... Ёсць слова «шаті», ну, гэта хутчэй як «падабацца». А можна сказаць «мальшаті»? І гэта вызначае, ну, «не падабаецца», што «не падабацца». І такім чынам можна фармаваць розныя словы. Ну, напрыклад, калі ты просто не ведаеш, як сказаць нейкае слова. Так, можа, людзі звычайна не скажуць, але ты ведаеш, як сказаць «гаварыць». «Гаварыць» — гэта паролі. І ты хочаш сказаць «маўчаць», а ты не ведаеш, як гэта сказаць. Ты можаш просто сказаць «маль паролі». «Маль паролі». І гэта будзе значыць «маўчаць». Цалкам зразумела. А ці ёсць тут нейкія часы? Напэўна, будучыня, што там яшчэ ёсць? Мінулы час? Ну так, гэтым... Так. Ну так, у некаторых мовах гэта даволі складана. У эсперанта з гэтым усё проста, няма ніякіх выключэнняў. Напрыклад, тое ж самае слова «паролі». «Паролі» — гэта «гаварыць». Вось, дапусцім, «мі» — гэта значыць «я». «Мі» — гэта «я», «ві» — «ты», гэтак далей. Ну, «ты» ці «вы» — гэта як ангельская «ю». І у
цяперашнім часе это будзе канчатак ас. Вось гэты канчатак інфінітыву і, ён замяняецца на канчатак ас. Mi parolas. Vidi гэта бачыць, mi vidas. Esti гэта быць, з'яўляцца, я ёсць, mi estas. Заўсёды адзіны, то бок. Iri гэта ісці, mi iras, я іду. Mi parolas, я гавару. Mi sportas, я займаюся спортам. Mi гітарас, я граю на гітары. Mi lernas, я вучуся. І гэтак далей. А калі я граю? Тады будзе канчатак іс. Я нават памятаю, што нехта прыдумаў такую як мнемонічную штуку, каб гэта запомніць. Гісторыя. У слове гісторыя ёсць гэта іс. Гісторыя. І будзе mi parolis, я гаварыў. Mi estis, я быў. Mi sportis, я займаўся спортам. Mi iris, я ішоў. Гэта мінулае, ас гэта сучаснае. Цяперашняе. Цяперашні час. А будучыня? А будучыня з канчаткам ос. Тое, што будзе... Выдатна. Ну, і ас ос. Не ведаю. Ёсць, ну, быў такі мастак Пікасо. Іс ас ос. Такім чынам можна запомніць. Яшчэ, ну, я не ведаю, можна... З расійскай мовай мы прыдумалі такое мнемонічнае правіла, што после там будзе ос, што будзе потым. Ось пасля. І такім чынам я гаварыць му mi parolas. Я не ведаю, пайду mi iros. Я буду вучыцца mi lernos. Слухай, падаецца, такім што чынам... трэба вельмі добрае вымаўленне мець у эсперанта, каб добра паказваць, што ты маеш на ўвазе. Таму што, ну, is, as, os складана на слых, калі ў цябе дрэннае вымаўленне адрозніць. Гэта залежыць ад галосных, таму што, ну, напрыклад, у расійскай мове гэта больш складана, таму што там ёсць пэўная рэдукцыя. Вельмі цяжка бывае, што гук e таксама, ён пераходзіць у нешта незразумелае. Гук а ў беларускай мове таксама ёсць гэтае аканне, гэта не рэдукцыя. Ну, напрыклад, што не маем мы словаў, дзе было о, ці гук о не пад націскам. У мове эсперанта заўсёды трэба, таму што estas і estos гэта розныя рэчы зусім. Я буду, ці я ёсць. Але гэта не тое, каб надта складана. Такое ж самае можна сустрэць у прынцыпе ў любой мове. У гішпанскай, таму што, напрыклад, amigos па гішпанку гэта будзе сябры, а amigas гэта ўжо сяброўкі. І тут проста... Вось таксама ў эсперанта гэта ўплывае о ці а, таму што, ну, як я ўжо казаў, што тэлефону гэта тэлефон, а тэлефона гэта тэлефонны. Вось іншых некіх часоў там няма. Ну, можна па-розному казаць, можна шмат чаго прыдумаць, але гэта асноўная база, якая ёсць менавіта ў фундамента, і нічога іншага там не было. Просто вось гэта is, as, os. І яны не змяняюцца па асобах ці ліку, то бок mi estas, я ёсць, mi estis, я быў, mi estos, я буду. І таксама vi estis, ты быў, vi estas, ты ёсць, vi estos, ты будзеш. І гэтак далей, з усімі займеннікамі. Okay. А наколькі цяжка, на твой погляд, вывучаецца эсперанта? Бо ты вывучаў не адну мову, ось параўнанні з іншымі мовамі. Наколькі гэта складана, колькі гэта часу сярэднестатыстычна можа заняць? Каб вывучыць мову, каб размаўляць на ёй, каб разумець другіх людзей, іншых. Ну, я бы сказаў так, эсперанта гэта простая мова, але не прымітыўная. Гэта важна падкрэсліць, што гэта простая мова для вывучэння, але яна вельмі глыбокая. Яна вельмі паэтычная, таму што некаторыя паэты, якія вывучалі эсперанта, яны вывучалі гэту мову 2 месяцы і потым пачыналі пісаць вершы. Таму што ёсць шмат магчымасцяў, каб гуляцца са словамі, рабіць новыя словы. Я вось ведаю людзей, якія пішуць вершы, перакладаюць вершы на гэтую мову. Ну, так, гэта даволі простая мова. Не тое, каб за адзін дзень можна яе навучыцца. Ну, я бы сказаў так, калі чалавек ведае больш, чым адну мову, то некалькі месяцаў і ён зможа загаварыць на эсперанта. Калі ён ніколі іншых моваў не вывучаў, ну, год можа ён. За год можа даволі добра валодаць гэтай мовай. Таксама на конт эсперанта ёсць такая рэч, што гэтая мова мае прапедэўтычную каштоўнасць. Што такое прапедэўтыка? Гэта... вывучаючы гэту мову,
пасля яе вывучэння вучыць новую мову робіцца прасцей. То бок, ведаючы аспіранта, потым можна вывучаць італійскую мову, нямецкую мову, ну ці нават японскую, праводзіліся даследаванні. Што, напрыклад, была група вучняў, якая вывучала некалькі гадоў японскую мову ці нямецкую мову, не памятаю. І першы год адна група вывучала толькі аспіранта, а другая вывучала ад самага пачатку тую мову. І група, якая спачатку вывучала аспіранта, яна паказала ў выніку лепшыя вынікі, лепшыя результаты. Ой, у мяне ўжо язык крышачку заплятаецца. Нічога трэба. Паўгадзінкі засталося. Якія б ты парады даў тым, хто зацікавіўся і хоча вывучыць мову? З чаго пачынаць? З чаго пачынаць? Сайты, падручнікі? Ёсць некалькі сайтаў. Па-першае, вось у мяне тут недзе была кніжка «Загрэбскі метад». Гэта кніга распрацаваная ў Харватыі. Там 12 урокаў, можна кожны дзень праходзіць адзін урок, ён зусім невялікі. І за 12 дзён можна набраць асноўную базу. Там даецца тэкст пра аднаго героя, яго зовуць Марк, і тыпу там у кожным тэксце нас знаёмяць нечым там з ягонымі сябрамі, з ягонай сям'ёй, і гэта даволі проста. Там 12 урокаў, гэта ёсць сайт, так можаце і у пошуку забіць аспіранта за 12 дзён. На жаль, беларускай мовы там пакуль што няма, ёсць ангельская, расейская, украінская, вельмі шмат моваў. Беларуская мова ёсць на сайце learnu.net, там увогуле любыя мовы ёсць амаль проста. І беларуская таксама там перакладалі, я не ведаю хто, не ведаю калі. Не ўпэўнены ці дасканала, калі вы валодаеце ангельскай мовай, ёсць Duolingo. Там можна таксама вывучаць, але гэта хутчэй як трэнажор, таму што там не даецца граматыка. Ну так, там ёсць, там было 5 курсаў, але чамусь яны скарацілі. Яны зрабілі, што толькі ангельская мова нібы зараз ёсць, а раней была таксама іспанская, французская, кітайская мовы і партугальская, дзе на якіх можна было вучыць. Вось. Ну гэта хутчэй з аднаго боку гэта як тренажор, а з іншага боку, мне здаецца, гэта адзіная мова, якую вось так сур'ёзна можна вывучаць на Duolingo. Mm-hmm. То бок, чыста праходзіць гэтае Duolingo і навучыцца шмат чаму. Вось, таму што мова, ну, яна простая. Які б я даў парады? Я б даў парады прайсці вось гэты загрэбскі метад. Ёсць расійскамоўны падручнік, даволі стары, але добры, Колкера. Падручнік Колкера, там 20 урокаў, ён менавіта прыстасаваны для расійскамоўных. То бок там усе аналогіі з расійскай мовы. Калі загрэбскі метад, ён больш такі інтэрнацыянальны для ўсіх, то тут менавіта хто валодае расійскай мовай. Там больш тлумачыцца з гэтай перспектывы. Ён яшчэ ў савецкія часы напісаны, але ёсць больш сучасныя версіі гэтага падручніка. Можна так і знайсці просто падручнік Колкера, Барыса Колкера. Ён жыве зараз у Злучаных Штатах. У апісанні, таму можаце просто ў апісанні паглядзець. У апісанні ў Ютубе, які вы нас слухаеце. Якія б я яшчэ даў парады? Гэта камунікацыя, канешне, проста размаўляць на мове, таму што я пачаў размаўляць, ну, ад пачатку. Я памятаю, што, ну, вось я прайшоў гэты некі пэўны курс, там 2 тыдні я пайшоў размаўляць з людзьмі ў Дыскордзе. У Дыскордзе ёсць эсперанта сервер. Таксама у нас ёсць вялікая гутарка ў Тэлеграме. Ну, там прыкладна 1000 чалавек, яны проста без перапынна там пра нешта гавораць. Там адны ідуць спаць, іншыя прачынаюцца, таму што яны па ўсёй зямлі жывуць, там ад Канады і веду. Называецца новая эсперанту, я таксама магу пакінуць спасылку. Можаце туды дадавацца. Окей. Ёсць шмат супалак у Тэлеграме. Ну і, канешне, калі ёсць магчымасць, ну, хто знаходзіцца ў Польшы, хто знаходзіцца ў Літуве, там эсперанта рух ён даволі моцны, таму што, ну, Польша гэта такая краіна, дзе эсперанта нарадзілася як мова, і там і Заменгоф пахаваны, ёсць культурніцкі цэнтр Заменгофа ў Беластоку і ў Варшаве, там таму даволі шмат сустрэчаў, шмат курсаў, і можна лёгка нават знайсці якія-небудзь курсы гэтай мовы у рэальным жыцці. Я бы сказаў так, што вывучаць мову эсперанта гэта весела, таму што гэта мова канструктар. Вось яшчэ можна такі прыклад. Я казаў, што ёсць у нас прыстаўка маль. Напрыклад, калі мы возьмем слова сану. Сану гэта значыць здароўе, здароўе. А адпаведна маль сану гэта што значыць? Не здароўе, хвароба.
Хвароба, так, это хвароба. А, вось, і таким чином ёсць суфікс уль, ул. А, гэта запазычана, напэўна, з расійскай мовы, што ёсць такія словы грязнуля, вось гэты уль. Таму гэта некі персанаж, некая асоба, і мальса нуло, гэта хворы, хворы як пацыент, як чалавек. А суфікс эй пазначае некае памяшканне. Такім чынам, калі мы скажам мальса нулео, то што ў нас атрымаецца? Памяшканне для антыздаровых людзей. То бок шпіталь, больніца. Такім чынам можна ствараць... Не, ёсць слова госпіталу, але вось я зараз утварыў гэтае слова мальса нулео, і мяне зразумеюць, што я хачу сказаць. Выдатна. Вось у гэтым прышпіл, што можна ўтвараць словы, вельмі розныя. Добра. Карацей, дзякую за параі. Цяпер мы будзем ведаць, дзе можна пачытаць і павучыць. Так сама музыку можна музыку слухаць, на эсперанта спяваюць розныя гурты. Ну я таксама адну песню запісаў. Які твой любёны? Ой, мой любёны гурт гэта гурт Persona, на жаль, ён больш не існуе. Ён разваліўся, гэта гурт са Швецыі. У них былі вельмі файныя песні. Не, зараз ёсць іншы гурт, у якім выступаюць удзельнікі гэтага гурта, але яны спяваюць больш такую нейкую папсу рамантычную, што мне не надта падабаецца. А яны больш такія рок. Таксама гурт быў з Фінляндыі Dolce Mar. Зараз новыя з'яўляюцца, я некаторых людзей, якія некаторых спевакоў на эсперанта ведаю. Напрыклад, Йомо. Йомо гэта аксетанскі музыка. Аксетанія гэта частка Францыі паўднёвая. І ён увайшоў кнігу рэкордаў Гіннеса. Таму што ён за адзін канцэрт спяваў больш, чым на 100 мовах. І ніхто дагэтуль гэтага не пабіў. Так, ён за адзін канцэрт гэта зрабіў. Я памятаю, што на тым кангрэсе ён спяваў у Італіі на ўкраінскай мове. Але ў яго, канешне, было жудаснае вымаўленне, я нічога не зразумеў. Ён нават калісьці прыязджаў у Чувашыю і напісаў песню пра места Чебоксары, сталіцу Чувашыі. Таксама на чувашскай мове спяваў. Добре, думаю, дастаткова для слухачоў будзе інфармацыі, каб паглыбіцца. У мяне некалькі пытанняў апошніх па эсперанта засталіся, і потым яшчэ будзе некалькі фінальных недатычных да эсперанта. Якія, можа быць, ты бачыш недахопы, менавіта недахопы ў эсперанта, якія на сённяшні момант існуюць? Недахопы ў пляне мовы ці ў пляне супольнасці? Давай і таго. У пляне мовы я бы сказаў, што ўсё ж эсперанта гэта праект з 19-го стагоддзя, калі ва ўсім свеце, можна так сказаць, панавала Еўропа. То бок еўрапейскія мовы былі галоўнымі, а ўсё іншае лічылася нечым несур'ёзным. І да таго ж іх было складана вывучаць. То бок Заменгофа не было магчымасці вывучаць там арабскую мову ці кітайскую, ну таму што гэта зараз у нас ёсць інтэрнэт, можна ўсё знайсці, а тады знайсці кнігі з гэтымі мовамі было проста немагчыма, ці, напрыклад, не было трансліту, таму што гэта зараз ёсць пхінінь, там можна запісаць лацінкай усе кітайскія іерогліфы, а тады не было, прыходзілася проста вучыць гэту мову на слых неяк, таму што там былі толькі іерогліфы, і вывучаць замежнікам было яе вельмі цяжка, таксама як і арабскую, і іншыя мовы, таму ён усё ж узяў тыя мовы, якія ён ведаў, якія ён мог вывучыць. І вось гэта як такі з аднаго боку галоўны мінус, што ну, гэта еўрапейская мова. То бок там збольшага слова, якія прыходзяць з моваў лацінскай, раманскай групы, германскай, славянскай таксама некаторыя словы. Але пры гэтым стварыць такую мову, якая была б зразумелая ўсім, гэта даволі складаная задача. Проста справа тым, што мовы, якія з'яўляюцца папулярнымі, яны змяняюцца. Кожнае стагоддзе, кожнае дзесяцігоддзе, таму што калі паглядзець спіс найбольш распаўсюджаных моваў 40 год таму і зараз, то мы пабачым зусім іншыя мовы. Таму што, напрыклад, у такіх краінах як Індія, Кітай, Бангладэш, там вельмі хутка зрастае насельніцтва. І, напрыклад, калі у пачатку 20-го стагоддзя бенгальская мова, ну, была не надта папулярнай, то зараз яна выходзіць у дзясятку найбольш распаўсюджаных моваў свету. І хто ведае, якія мовы гэта будуць у будучыні. Таму калі зараз стварыць мову, якая возьме словы з усіх найбольш папулярных моваў, то праз 200-300 гадоў гэта ўжо будзе неактуальна. Таму гэта спрэчна. З аднаго боку гэта мінус, што вось база толькі еўрапейская, з іншага боку гэта вельмі складаная задача, каб стварыць такую мову, якая была зручна ўсім,
Ну, і недахопы мовы, ну, можа, гэта некі фанатычныя недахопы. Вось як я сказаў, што ў беларускай мове нам цяжка вымаўляць о не пад націскам, пазіцыі не пад націскам. А ёсць словы, у якіх гэта складае розніцу. Напрыклад, поштісто, поштісто гэта, ну, паштар, а паштісто гэта пастух. Поштісто кай паштісто. Цалкам розныя словы адрозніваюцца. Так, праз адзін гук. Угу. А скропкі гледжання супольнасці, якія скропкі гледжання недахопы. Скропкі гледжання супольнасці, можна сказаць, што, ну, эсперантысты жывуць вельмі дысперсна. Што значыць дысперсна? То бок раскіданыя яны па ўсім свеце. То бок у кожным горадзе вы знойдзеце прынамсі аднаго чалавека, які гаворыць на гэтай мове, кожнай у любой краіне. Таму што я, напрыклад, мяне вось пасля новага году я паехаў у вандроўку па Паволжы, я аб'ехаў увесь рэгіён Ідэль-Урал, Волга-Урал на, ну, Ідэль гэта па-татарску Волга. Усе гэтыя рэспублікі, пачынаючы там Чувашія, Марыэл, Татарстан, Удмуртыя, Мардовія і Башкортостан. І я ўсюды там сустракаў эсперантыстаў. Вось я казаў, што мяне ў Башкортостане крышачку так абрабавалі, і мне фактычна не было дзе жыць. Мне трэба было перавыпусціць картку, а банкі адчыняліся толькі праз 3 дні. Я гэтыя 3 дні пражыў проста ў незнаёмай для мяне жанчыны, якая проста ведала гэтую мову. Яна таксама апынулася вельмі цікавай. Яна выкладчыца, калі не памыляюся, выкладае там мовы і вывучае таксама клінгонскую мову. Ох, клінгонскую, так, нічога сабе. Так. Дарэчы, гэта добрая бізнес-ідэя, таму што яна сказала такую рэч. Выкладчыкі клінгонскай мовы добра зарабляюць, таму што гэта даволі складаная мова і мала людзей яе ведаюць. І ёсць такія, ну, гікі, якія хочуць ведаць гэту мову. Яны хочуць яе вучыць, і яны гатовыя плаціць вялізныя грошы, каб іх вучылі гэтай мове. Таму калі вы хочаце зарабіць грошы на мовах, вучыце клінгонскую. Так, зразумелі, зразумелі. Наступнае пытанне пра перспектывы. Якія перспектывы ты бачыш развіцця эсперанта ў бліжэйшым будучым? У будучыні, ну, я бы сказаў так, што, ну, зараз відавочна складана сказаць, што эсперанта можа стаць такой міжнароднай галоўнай сусветнай, ну, міжнароднай мовай яна з'яўляецца, таму што гэта, я бы сказаў так, эсперанта гэта найбольш міжнародная мова ў свеце, якая ёсць, таму што яна выкарыстоўваецца амаль што выключна для міжнародных зносінаў. Усе іншыя мовы яны выкарыстоўваюцца недзе яшчэ, эсперанта ў асноўным вось на міжнародных сустрэчах. Але ў такім пляне, каб вось такой глабальнай мовы, як ангельская мова, наўрад ці гэта ў бліжэйшым часе здарыцца, ну толькі, канешне, можна ўявіць, што які-небудзь дыктатар скажа: "Усё, цяпер мы ўсе будзем вывучаць эсперанта", але не ведаю, ці гэта спрацуе, таму што, напрыклад, я чуў гісторыю, што ў Бразыліі калісьці было эсперанта ў школе, уводзілі ў некаторых школах, і потым гэтыя дзеці, якія вывучалі эсперанта, яны адмаўляліся на гэтай мове размаўляць, ім не падабалася. Таму што гэта было не па, як сказаць, зову сэрца. Вось, але пры гэтым, ну, нельга сказаць, што эсперанта яно неяк знікне, таму што гэта вельмі жывучая мова. Яна сябе паказала, што як бы яе там не ціслі, як бы яе не знішчалі, яна ўсё роўна выжывае і ўсё роўна з'яўляюцца вось такія варыяты, якія гатовыя вывучаць гэтую мову, такія авантурысты, вельмі незвычайныя людзі, якім гэта цікава. І нават проста калі ўсіх эсперантыстаў, я не ведаю, вынішчыць зараз, пройдзе пэўны час, людзі зноўку захочуць вучыць гэтую мову. І зноўку будзе нейкая супольнасць, таму я думаю, што гэтая мова яна будзе жыць, будзе далей развівацца. Я вось не ведаю. Часам я думаю, што можа эсперантысты гэта такая, ну, новая, можа, нацыя, народ. Пры гэтым людзі, ну, я бы так сказаў, што той, хто ведае гэтую мову, ён далучаецца да гэтага народу. То бок эсперантысты яго лічаць быццам бы, што ён, ну, як свой. Я заўважыў, свой, так. Але пры гэтым чалавек, ён не адмаўляецца ад сваёй нацыянальнай ідэнтычнасці. Гэта вельмі такое цікавае. То бок ён атрымлівае нейкую пэўную дадатковую ідэнтычнасць. Што вось ёсць пэўныя там сімвалы, ёсць песні, якія ведае ўвесь гэты эсперанта свет, вся краіна эсперантыда, якія ўсе спяваюць на сустрэчах ва ўсім свеце. Гэта так, ну, утульна, я не ведаю. Ну, і дзякуючы мове эсперанта, канешне, у мяне вельмі шмат сяброў у розных, абсалютна розных краінах свету.
І аспірантисти допомагали мені отримувати візи в інші країни. Так, це так само мені робили запрошення. І ось така програма, як Паспорта Серво. Паспорта Серво – це сайт, де аспірантисти позначають місце, де вони живуть, і кажуть, я можу дати притулок, наприклад, на 2 дні і показати город. І ви їм пишете за 2 тижні, типу, я приїжджаю, наприклад, там у Берлін. І вони пишуть, добре, в гэтый час я могу вас прийняти. І ти не ведаєш гэтого чоловіка, але він бесплатно готовий дати тобі притулок і навіть там показати город. Я так робив у Туреччині, але я не залишився там жити, але просто ми ходили, мені розказували місцеві городські легенди, так само у Вені, у Іжевську, так само, в Мурті. Угу. Слухай, ти зараз розповідаєш ось про гэты, про те, що ведаючи мову, ти нібито відчуваєш себе яким громадянином гэтай мовы, можна, напэўна, так сказаць. Ну, так. Я ў гэтым бачу многа спасылак на беларускую мову і на нашу гісторыю з беларускай мовай, з беларускасцю ў тым ліку. З гэтым будзе звязана маё перадапошняе пытанне, яно ўжо класічнае для выпускаў. Тым больш цікава паслухаць твой адказ, таму што ты, па факце, прадстаўнік маладога пакалення беларусаў. Так-то ты, мне 32, табе 20, і мне вельмі цікаво послухати, хто такі сучасні білоруси по твоєму меркуванню? Хто це за люди? Хто такі сучасні білоруси для мене? Ну, я би сказав так, що сучасні білоруси, ті люди, яких я ведаю, той осяроддзе, у яким я знаходжуся, це люди, які з'являються вельмі творчими, вельмі натхненими, тобок люди, які у пэўным сэнсе адкрытыя свету, і пры гэтым яны любяць сваё. Вось што я заўважыў, што няма нейкай варожасці беларусаў, якія любяць сваю мову, сваю краіну, у іх няма нейкай варожасці да іншых. Яны наадварот гатовы гэтым дзяліцца, нешта даваць свету. І мне здаецца, што гэта вельмі важна, што мы маем сваё, але пры гэтым трэба, каб іншыя таксама ведалі пра нас. Вось таму я кажу, што я б вельмі хацеў бачыць нейкую дэлегацыю з Беларусі на падобных кангрэсах, каб распавядаць пра Беларусь, пра беларускую мову, пра беларускую гісторыю, каб свет ведаў аб беларусах. Таму што нельга проста быць у ізаляцыі са сваёй мовай. Таксама трэба глядзець на досвед іншых. Спадзяюся, калі-небудзь у Беларусі будучыні, калі ўсё будзе спакойна і добра, і без усялякіх перашкод, мы зможам усе разам сабрацца і вось працягнуць, распавядаць пра сябе ўжо не толькі самім сабе, а і ўсяму свету. Так, я думаю, што гэта вельмі важна. Таму што ў чым праблема была беларускай, увогуле дзяржаўнасці на пачатку 20-го стагоддзя, чаму вось гэта ўсё не атрымалася, таму што свет мала ведаў пра беларусаў, Беларусь была нечым незразумелым. Усе ведалі, што тут была Польшча, што тут была Расія, і вось гэтыя ўсе там краіны антанты. Яны проста не разумелі, што такое Беларусь, чаму ўвогуле гэта мае быць незалежная краіна. Таму ніхто не падтрымаў, ніхто не прызнаў. І апошняе самае простае пытанне, але таксама цікава пачуць твой адказ. Абяры улюбёнае слова па-беларуску і растлумач, чаму яно. Хай не улюбёная па ўсім жыцці, а вось зараз, што прыходзіць у галаву, чаму? Не ведаю, чамусьці мне прыйшло слова мова, таму што мне здаецца, яно гучыць файна, не падобна на ўсе іншыя славянскія мовы, таму што толькі ў беларускай і украінскай мовах ёсць гэтае слова. Мне здаецца, гэта гучыць цікава, беларуская мова, проста мова. Дзякуй, выдатны адказ. Дарэчы, ты першы, хто сказаў слова мова, таму велізарны табе дзякуй. І можна ў канцы я бы мог прачытаць вам адзін верш беларускага паэта на мове эсперанта. І вы паспрабуйце здагадацца, што гэта за верш. Можа, будзе нешта зразумела. Так, спрабуйце здагадацца ў каментарах абавязкова. Кай кюдо ірас, тія лаўвой, эн гранда амас, эн гранда мальджой, беларусой. Кай кіон до портас, хомо чэ гом, чіў мальграса квазаў фантом, офэндіджон. Кай кіон до портас, кому не джін, al kiu plendi je la destin, al la tut mondo, kai kiu do ilin, ne nur milion, instigas batali en ci colon, mal felicio, kai kiu do estas,
Ілія воль, де тіу блінда сурда пополь, гомой есті. Дякую. На гэтым сёння ўсё, сябры і сяброўкі, дзякую за тое, што праслухалі 33-й выпуск падкасту «Цёмны лёс». І я вельмі рады, што ён вам спадабаўся, калі вы даслухалі да гэтага моманту. Калі ласка, не саромейцеся дзеліцца гэтым выпускам з вашымі сваякамі, з вашымі сябрамі, з усім, з кім толькі можаце. Ставце падабайкі, пакідайце каментары, калі ў вас засталіся пытанні. Я думаю, Раман будзе сачыць за каментарамі і будзе там адказваць. А таксама падпісвайцеся на мой телеграм-канал «Цёмны лёс», дзе можна у ліку першых дазнавацца пра новыя выпускі «Цёмнага лёсу». Падпісвайцеся на мой Mastodon-аккаунт на сервере vkl.world, першым беларускамоўным, напэўна, самым буйным беларускамоўным сервере ў сеці Mastodon. Гэта як Twitter, але выключна на беларускай мове. Там я таксама пішу допісы пра «Цёмны лёс», пра штучны інтэлект, таму далучайцеся. Ну і працягвайце слухаць выпуск, працягвайце быць актыўнымі беларусамі. І самае галоўнае, як заўсёды, не губляць сваю беларускасць. На гэтым сёння ўсё. Пабачымся і пачуемся у наступным выпуску падкаста «Цёмны лёс». Да пабачэння. Боюсь тебе, боюсь тебе, и мне тебе.